24 гады я в этой адскай кругаверці. Бачым, ва ўкраіне гэта толькі пачатак. Яны думалі, што яны нас закапалі, а мы бульба. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале ТОК. І сёння мы з вами размаўляем з кіраўніком Байсола Андрэем Стрыжаком. Андрэй, вітаю. Вітаю, Наста. Як ты думаеш, у будучыні Беларусі, якое месца адведзенае Расіі? Расія наш сусед. З гэтым нічога не зробіш. Падабаецца гэта ці не падабаецца. Мары некаторых людзей пра вялікі расійскі акіян, які павінны з'явіцца на месцы таго, што зараз з'яўляецца Расіяй, гэта проста фантазіі. Практыка паказвае, што любыя войны скончваюцца мірным пагадненнем, справядлівым, несправядлівым, добрым, недобрым, але мірам. І гэтая вайна скончыцца тым самым. Яна, дарэчы, яшчэ толкам і не разгарэлася, бо тое, што мы бачым ва ўкраіне, гэта толькі пачатак. І я думаю, што з Расіяй будзе тое ж самае, што з усімі астатнімі імперыямі. Яна вымушаная будзе прайсці праз працэдуру дэімперыялізацыі. Яна вымушаная будзе прызнаць свае памылкі, наколькі гэта ўвогуле магчыма, таму што мы бачым нават па заходніх сённяшніх дэмакратыях, яны не надта любяць выбачацца за тое, што было. Ні брытанцы, ні французы. Тут, дарэчы, зараз я уже предвосхищаю каментаторов, якія скажуць, як же, бритиши, это ж просвещенная монархия, это ж империя, якая принесла железные дороги, якая принесла вакцины и все астатняе у тую ж Афрыку. Добра, яна принесла, але яна забрала тое, што у людзей было. У іх была нейкая свая ўласная структура грамадства. Яны неяк там развіваліся ў сваіх тэмпах. Добра, можа быць, не так хутка, як Еўропа, праз пэўныя складнікі і фактары. Але у выніку іх магчымасці абсалютна не могуць быць рэалізаваныя зараз. Ужо назад гэты фарш не правернеш. І мы маем посткаланіяльную сітуацыю, у якой у гэтых грамадствах дагэтуль не можа ўсталявацца нармальнай дэмакратыі, напрыклад. І гэта ўсё адно за адно чапляецца. Я не кажу пра тое, што там трэба зараз здымаць помнікі ці там выкопваць і вешаць нейкіх там каралёў, якія рабілі штосьці. Але трэба быць проста аб'ектыўнымі, што ўсё заадно чапляецца. Мы таксама з'яўляемся гэтай ахвярай імперыі, і на сённяшні дзень трэба разумець некалькі важных рэчаў. Першае, тое, што мы не белыя. Гэта гучыць дзіўна, але чаму я пра гэта заўсёды кажу? Таму што мы такія ж самыя каланізаваныя, як іншыя каланізаваны народ. І таму нас і ўспрымаюць праз прызму Расіі. Белая Расія нейкая там. Так это ж то же самае, што Расія. Вы ж все роўна рускія. Таму тое ж самае адбывалася і з нейкімі запаняволенымі народамі іншых імперый, якія знаходзіліся вельмі блізка да метраполіі. Што мы зараз ведаем пра якіх-небудзь там бургунцаў ці аксітанцаў? Это частка Францыі. Яны цалкам былі асіміляваны і падпарадкаваныя Францыі. І вось мы, як частка, як нават яшчэ не дэкаланізаваная частка імперыі, мы прыблізна ў тым самым статусе. Мы не з'яўляемся у поўным сэнсе белымі людзьмі. Я зараз прывяду проста адзін прыклад. У ЗША ў мінулым годзе я размаўляў з адным з чалавекам, з афраамерыканцам, і пытаўся яго, як ты зараз ставішся да нас, да белых. Ён кажа, ты не белы. Ты ж не бритиш, не француз, не хішпанец. Твои продкі маіх продкаў не хапалі ў лесе ў Афрыцы, не вывозілі на плантацыі. Ты ж таксама паняволены. Ты ж не можешь на своей мове нормально дома размаўляць. Тебе лупят за тое, что ты там не подпарадковаешься в Москве. Я сижу таки, бляха-муха, он мне просто порвал мозги, літаральна за некалькі хвілін. І я ўвесь час гэтую думку рэфлексую зараз, і вось я думаю, што ў гэтым весь залог той сітуацыі, калі хтосьці з беларусаў кажа, мы ж таксама ж еўрапейцы, мы ж такія ж як немцы, возьмите нас да сябе. А фактычна атрымліваецца, што у нас ёсць фора ў тым, што мы ніколі не былі такімі, як брытанцы, альбо там французы, альбо немцы. Мы ніколі нікога да сабе не падпарадкоўвалі, не знішчалі, не ламалі волю іншых народаў. І мы ў гэтым вось новым трэку чалавечай гісторыі маем фору. Але, можа быць, у гэтым ёсць і мінус, і слабасць, што мы не можам вырвацца з-пад гэтага гнёту ўжо колькі дзесяцігоддзяў. Безумоўна. Стагоддзяў. Безумоўна. І мінус, і слабасць. Але калі ты слабы, калі ты меншы, значна меншы, чым твой галоўны вораг, то трэба выкарыстоўваць айкідо. Ты павінны карыстацца ягонай сілай. Ты павінны выкарыстоўваць такія метады, якія дазволяць ягоную сілу ператварыць ягоную слабасць, бо заўсёды сіла гэта і слабасць. Калі чалавек наносіць удар, ён адкрываецца. Ён можа атрымаць удар у адказ. У чым сіла беларусаў?
Я думаю, што сіла беларусаў у упартасці, у вітальнасці, у тым, што нас немагчыма знішчыць. Колькі соцень гадоў гэта ўсё вынішчалася, пад ноль проста, русіфікавалася, вынішчалася нацыянальная ідэнтычнасць. Я сам чалавек рускамоўны ад нараджэння. Але мы зараз з табой размаўляем па-беларуску, я перайшоў на беларускую мову ў мінулым годзе. І цалкам перайшоў. У сваім прыватным жыцці, у ліставанні, там, у розных сферах, толькі працоўная яшчэ застаецца руская збольшага, таму што шмат працуеш з людзьмі, якія рускамоўныя. А вось моя асабістая думка ў галаве ўжо на беларускай мове. І гэта прыклад таго, як все адбываецца. Яны думаюць, што яны нас знішчылі, як гэты жарт, да? Што яны думалі, што яны нас закапалі, а мы бульба. Вось у гэтым таксама ёсць штосьці, разумееш, гэта штосьці ад такога нашага нацыянальнага ідэнтытэта, які нас вызначае і які робіць нас такімі жывучымі. Беларусы ўжо стаміліся ад пастаяннай салідарнасці, ці яшчэ не? Я думаю, што салідарнасць гэта адна з рысаў беларусаў. Недавно на одной з канферэнцый спікер сказаў такую рэч, што беларуская мова адна з нешматлікіх моваў, у якой ёсць спецыяльнае слово для вось такой раптоўнай салідарнасці. Калі штосьці здарылася, все разам збегаюцца і выпраўляюць сітуацыю. Талака. Не ў ўсіх мовах еўрапейскіх ёсць такое слово. І таму я думаю, што падзеі там 20 год плюс гэта не нешта супер унікальнае. Беларусам гэта просто прысваітае. Гэта тое, што ў нас у нацыянальным кодзе дзесьці зашыта, што мы заўсёды былі ў такой сітуацыі, што калі мы самі сабе не дапаможам, то ніхто не дапаможа. Гэта троху архаічная гісторыя, бо чым вышэй развіваецца грамадства, тым больш гэта асэнсоўваецца праз ужо такі, ведаеш, грамадскі ўдзел. Ну, напрыклад, чалавек у Скандынавіі скажа: я заплаціў падаткі, дзяржава эфектыўна працуе, і яна павінна вырашаць гэтыя пытанні. І так яно і адбываецца збольшага. Калі табе штосьці не падабаецца, ты ідзеш у палітыку, робіш сваю партыю, робіш справядлівую на свой погляд праграму і прасоўваеш яе ў грамадстве. Калі гэта атрымлівае падтрымку, то ўсё добра. Калі не, значыцца ты не выстреліў. А ў Беларусі і увогуле ў такіх краінах, як Беларусь, такой магчымасці няма. І таму у нас вось гэтыя гарызантальныя дэмакратычныя працэсы, а салідарнасць гэта адзін з іх, яны настолькі істотныя і настолькі стабільныя. Мы бачым 4 гады, калі там, не ведаю, ўжо ўсімі крыміналкамі, якімі можна, абклалі людзей, ўжо просто ўсе, якія, магчыма, пакаранні анансаваныя за гэтую салідарнасць, а яна па-ранейшым трывае. І людзі адзін аднаму памагаюць, і не толькі з-за мяжы ў Беларусь, праз байсол ці іншыя структуры, але і ўнутры краіны, што самае важнае. Цяпер сталі папулярнымі ДНК-тэсты, і многія беларусы, дзякуючы ім, адкрылі для сябе, што ў іх храмасомах разам са славянскімі і балцкімі ёсць і часцінкі яўрэйскіх генаў. Беларусы ж з яўрэямі стагоддзямі жылі побач. Столькі злучылася не толькі ў крыві, але і ў культуры. Таму і ў кнізе «Самы цымус» гісторыка Алеся Белага многія пазнаюць родныя смакі і водары. Кніга пра беларуска-габрэйскую кухню толькі-толькі выйшла ў выдавецтве «Гутенберг Паблішер» пры ўдзеле Чабор Паблішынг. Гэта мікс гістарычных нарысаў, аздобленых трапнымі цытатамі і вершыкамі, класікаў і сучаснікаў з россыпам унікальных рэцэптаў. Я і уявіць не магла, што знайду тут 9 розных рэцэптаў маіх любімых дранікаў. У габрэйскай традыцыі яны называюцца латкес, а ў нямецкай картофель-пуфер. Паверце, апроч варыянта з яйкам і мукой ці без, тут яшчэ ого-го колькі варыяцый магчыма. Але з кнігі «Самы цымус» вы даведаецеся не толькі пра гэта, але і пра радзіму дранікаў, калі і як яны з'явіліся, як і ў якім рэгіёне Беларусі іх традыцыйна называлі. І ў дадатак да ўсяго шмат займальных фактаў з сусветнай гісторыі бульбяных бліноў. І гэта толькі адна частка вялікага падарожжа па беларуска-габрэйскай кухні. Раскошы выданню дадаюць цудоўныя яркія ілюстрацыі мастака Юрыя Таупкіна. Замовіць кнігу можна на сайце выдавецтва «Гутенберг Паблішер», спасылку на якое вы бачыце зараз на экране, а таксама можаце лёгка адшукаць у апісанні пад гэтым відэа. Калі ўвядзеце промакод «Наша ніва» пры замове, то атрымаеце ў дадатак 10% зніжкі. Самы цымус Алеся Белага будзе цудоўным падарункам кожнаму аматару гісторыі, кулінарыі і ўсім аматарам смачна паесці. Ці былі сярод людзей, якіх вы эвакуявалі, тыя, якія пасля сябе скампраметавалі? Слухай, глядзі, гэта значна шырэйшае пытанне, таму што сама па сабе дапамога людзям гэта апрыёры прызнанне, што чалавек можа быць схільны да нейкіх дрэнных учынкаў. Я свядома не дзелю людзей на дрэнных і добрых, таму што людзі, яны збольшага ўсе аднолькавыя. У іх закладзена нейкая
пэўная колькасць добра і нейкая пэўная колькасць гаўна у кожнага. Іншае пытанне, чаго чалавеку больш, што ў яго пераважвае ў канкрэтны момант, што самае цікавае, бо ён можа быць там суперкласным чуваком альбо чувіхай ўсё жыццё, а потым нейкая сітуацыя і все, херак, і ён зрабіў нешта такое, што перакрэсліла ўвогуле ўсё, што ён рабіў дагэтуль. Ну, вся літаратура такая крызісная, на гэтым пабудавана. Ну, Сотнікаў той ж самы, напрыклад. Там вельмі добра гэта ілюстравана. Як добрымі намерамі там ці нейкай слабай воляй можна дайсці проста да нейкага трэша. Таму просты адказ на гэтае пытанне ён не існуе. Кожны чалавек можа зрабіць нешта такое, што потым будзе дрэнна трактавацца. Але ці будзе ён пры гэтым дрэнным чалавекам, я не ведаю, я тут яму не суддзя. І зразумела, што былі розныя сітуацыі, розныя былі людзі, рознае было іх стаўленне да нас пасля эвакуацыі альбо там падчас яе. Але так, каб мы вывезлі нейкага там глыбока легендзіраванага агента, які потым быў скрыты спецслужбамі нейкай заходняй краіны, пакуль такіх у нас выпадкаў не было. Але ж ніхто не застрахаваны, бо людзі едуць проста сотнямі і тысячамі. І зразумела, што можа быць рознае. Можа быць і вербоўка тут, чалавек можа быць ад пачатку працаваць на спецслужбы. Гэтага ніхто не ведае. Ці былі выпадкі няўдалай эвакуацыі? Былі. На жаль, гэта як, ведаеш, ёсць такія прафесіі, як там кіроўца лакаматыва альбо хірург, у якога ёсць свае ўласныя могілкі. На жаль, у нас таксама ёсць, можа быць, не могілкі, але беларускія турмы, яны таксама не самыя лепшыя месцы ў свеце. І бывалі няўдалыя сітуацыі. Кожную з гэтых сітуацый мы памятаем. Мы разабралі абсалютна да вінціка гісторыі, якія адбываліся пры гэтым, каб навучыцца на гэтай сітуацыі, не дапускаць нейкіх пралікаў і памылак, каб быць адказнымі ў тым, што мы робім. Таму што для нас вельмі важна, каб мы проста не спісывалі людзей на ўбытак, разумееш. Мы, у адрозненне ад лукашыстаў, мы шануем і цэнім кожнае жыццё, і кожны чалавек, які да нас звяртаецца, і дзе мы бачым, што мы можам дапамагчы, канешне, мы стараемся гэта зрабіць. І кожны раз гэта для нас вялікая беда, калі гэта здараецца. Магу адзначыць, што гэтых выпадкаў не шмат, таму што мы ўсё-ткі дастаткова хутка і добра вучымся, асабліва на такіх вось гісторыях, але, на жаль, яны ёсць. А вось гэтыя пралікі, яны былі на вашым баку ці на баку чалавека? Па-рознаму бывае. Бывае, што гэта проста супадзенне, што гэта проста збег абставінаў фатальны. Такія рэчы бываюць у жыцці, на жаль. Бывае, што гэта былі нейкія памылкі, якія прымусілі нас перабудаваць сістэму, з якой мы працавалі. А часам бывае так, што это проста чалавек зафакапіл, ён сам нешта там не тое зрабіў, нешта дзесьці памыліўся, ці неправільна зразумеў інструкцыю, і мы зноў вяртаемся да таго, што значыць інструкцыю трэба перапісаць, значыць чалавека трэба лепш падрыхтаваць да ўсяго гэтага. Гэта жывы працэс, і ўвесь час эта вся сітуацыя развіваецца. Гэта такі, ведаеш, як паядынак брані і снаряда, так і тут. Улада хоча, каб гэта ўсё было па-іншаму, каб людзі сидзелі, людзі баяліся, людзі разумелі, што няма ніякага выхада, а мы ўсё роўна стараемся зарабіць так, каб чалавек разумеў, што калі ўжо зусім край, то я буду эвакуявацца. Раскажы пра самы галівудскі выпадак эвакуацыі. Самы галівудскі, з таго, што можна расказаць без падрабязнасцяў, я думаю, што гэта сітуацыі, якія звязаны з эвакуацыяй людзей з маленькімі дзецьмі альбо людзей з інваліднасцю. Як бы самыя яскравыя такія гісторыі, яны звычайна адбываюцца з такімі сітуацыямі. Бо там, ведаеш, галівудскасць у чым? У тым, што ты проста размаўляеш з бацькамі і тлумачыш ім, вам на пэўны час прыйдзецца расстацца з вашымі маленькімі дзецьмі, калі мы пойдзем па сцэнарыю А. Але ён больш бяспечны. Потым вы ўз'яднаецеся ў бяспечным месцы. Альбо сцэнар Б, дзе ён больш рызыкоўны, але вы не будзеце разлучацца. І ты глядзіш, што ў людзей адбываецца ў галаве. Хто як кажа, хто як адказвае, што кажа маці, што кажа бацька, што кажуць бабуля ці дзедуля, там, ну якія іх пазіцыі. І гэта ёсць рэальнай драмай. І гэтая драматургія ўвесь час адбываецца падчас, в прынцыпе, любой эвакуацыі. Чалавек прымае рашэнне для сябе, ну, бо адарвацца ад дома, ад роднага і прыняць рашэнне, што ты, можа быць, назаўсёды пакідаеш Беларусь, гэта заўсёды драма. І таму вось амаль кожная эвакуацыя гэта Галівуд насамрэч. А ты можаш назваць, колькі агулам было эвакуацый? Колькасць людзей складана назваць, таму што мы лічым колькасцямі зваротаў. Да нас звяртаецца, напрыклад, нейкі палізняволены, а потым у працэсе ты пачынаеш разумець, што ў яго ўсей сям'і ёсць фактура. І ты проста кажаш, што калі вы не будзеце выязджаць разам, то хутчэй за ўсё потым па ланцужку пойдуць па тваіх сваякоў. І тады мы проста вывозім гэтую сям'ю. Бываюць там адзін кейс, гэта адзін чалавек, а бывае і 5 чалавек, і 6 чалавек. Бываюць абсалютна розныя гісторыі. І калі казаць пра колькасць кейсаў, то гэта больш за 1000 на сёння.
сённяшні дзень. Так што где-то 10 ад 1000 до 3000 чалавек, ну 1000 гэта мінімальны план. Я думаю, што 10 до 3000 чалавек толькі праз нашу каманду выйшла. Плюс мы не лічым тых, хто атрымаў кансультацыі і больш з намі не выходзіў на сувязь і сам неяк там вырашыў гэтае пытанне. Так што гэта дастаткова немалая колькасць. А за паслугамі вяртання да цябе звярталіся? У Беларусь? Былі розныя кур'ёзныя выпадкі, там, дзе людзі прыходзяць і пытаюць, а можна як-небудзь там бачком-рачком пралезу праз мяжу, там, праз нейкія штукі. Ты проста тлумачыш людзям, якія ёсць тэхналогіі ў ментоў на сённяшні дзень, што яны могуць. І чалавек уже супастаўляе са сваім жаданнем альбо патрэбай там пераформіць лецішча ці там зрабіць сабе пашпарт, просто распісваеш ему ўсе кропкі небяспекі, ён уже прымае сам рашэнне. Я ведаю сітуацыі, у якіх людзі вярталіся і паспяхова выязджалі. Не толькі тыя публічныя, пра якія вядома ўсім, але бываюць сітуацыі, калі на чалавека рэальна ёсць фактура, больш-менш зразумела, што гэтая фактура хутчэй за ўсё ўжо ў руках ментоў, але ён здолее неяк там праскочыць. Гэта ні ў якім разе не заклік да таго, каб гэта рабіць, але проста гэта дэманструе пра тое, што там гэтая сістэма не маналітная, што яна сама у такім раздрае, што яна не да канца разумее, што правая рука робіць, што левая. Але ведаеш, гэта гульня з вельмі высокай стаўкай. Вельмі высокія рызыкі, яны ні з чым не параўнальныя, бо мы ведаем, што такое беларуская турма, як там да палітычных ставіцца. Што там, калі ты прабудзеш больш за 3 гады, ты атрымліваеш, нават можа і менш, чым за 3 гады, ты атрымліваеш такую траўму, што потым ты можаш аднаўляцца ад гэтага значна даўжэй. Гэта ведаеш як з вайной. 1 месяц вайны, там, год размініравання, так і тут. 1 год беларускай турмы, я не ведаю, колькі год рэабілітацыі. Прычым такой канкрэтнай, грунтоўнай, штодзённай. А гэта не заўсёды магчыма, бо ў людзей не заўсёды ёсць рэсурс, каб рэабілітавацца. Будзем шчырымі, мы не ахопліваем усіх выехаўшых з Беларусі былых палізняволеных нават базавай псіхалагічнай падтрымкай, бо гэта вельмі вялікія рэсурсы, гэта вельмі вялікія аб'ёмы людзей. Нядаўна быў кейс, калі на Байсоле сабралі 12 000 еўра крымінальніку рэцыдывісту, які быў на маршы, на аперацыю, а пасля высветлілася, што аперацыя была бясплатнай. Твае эмоцыі? Мае эмоцыі тут дастаткова простыя. Гісторыя гэтая значна больш шматмерная, чым зараз ты і апісала, у тым ліку і таму, што чалавек, тут трэба дадаць, што чалавек атрымаў гэтую траўму у грамадскім, у цывільным жыцці. Ён працаваў і на працы атрымаў гэтую траўму. Это не звязана з нейкімі палітычнымі гісторыямі. Я хацеў бы правесці такую паралель. Ёсць персанаж аднаго з раманаў, Жан Вальжан, гэта Гюго, «Отвержанные», калі не памыляюся. Гэта былы катаржнік, які ў пэўны час стаў там ці то святаром, ці нейкім чалавекам дастаткова прыстойным. А хтосьці ў працэсе яго пачаў выкрываць. Дык гэта ж былы катаржнік, ён же ж там забойца, то сё 5-10. Всё прывяло да таго, што гэтая траўля яго прывяла да смерці. І вось гэта заўсёды вельмі моцны маральны выбар для мяне. Ці магу я даваць ацэнку чалавеку, ягонаму мінуламу жыццю увогуле, калі гэта не мае наўпростага дачынення да таго, што я з ім збіраюся рабіць сёння. І пры гэтым ён мае кваліфікацыйны прызнак і прыкмету таго, што яму трэба аказаць дапамогу. Вось ёсць чалавек, які па палітычных прычынах, які падтрымаў пратэсты, выехаў у Польшу, атрымаў нейкую траўму, значыцца, трапляе пад нашыя крытэрыі аказання дапамогі, але ў яго вельмі складаны бэкграунд. Ці дапамагаць яму? Ці не будзе гэта прайзволам у адмове такому чалавеку? І мы вырашылі для сябе, што калі ўсе гэтыя фактары супадаюць, то трэба абвяшчаць гэтыя зборы. Іншае пытанне, што мы не заўсёды можам да канца верыфікаваць кожнага чалавека, таму што мы не пракуратура ці там не паліцыя. Мы разумеем, што можна, канешне, звяртацца ў Белпол, але тады наша дапамога будзе настолькі павольная, што проста прабівка, як кажуць менты, кожнага чалавека, гэта дастаткова вялікі рэсурс. Гэта трэба прыкласці высілкі для таго, каб менавіта мінуўшчыну чалавека праверыць. Таму мы правераем толькі сам факт рэпрэсій і глядзім, што з чалавекам адбылося і ці яго можна ў нашыя праграмы ўключаць. Таму я дастаткова спакойна да гэтай сітуацыі ставіцца, асабліва з тым, што у нас няма падставаў думаць пра тое, што гэты чалавек, думаць можна ўсё што заўгодна. Няма фактаў, якія пацвярджалі, што гэты чалавек неяк немэтавым спосабам будзе выкарыстоўваць гэтыя грошы. Аперацыя насамрэч бясплатная. Але збор быў на рэабілітацыю і на тое, як ён будзе жыць тое жыццё, пакуль ён не зможа працаваць. Так што
заўсёды ёсць нюансы, ёсць дэталі. І наша сістэма працуе такім чынам, што чалавек прыходзіць, мы верыфікуем, глядзім, але ў першую чаргу, канешне, ягоную датычнасць да пратэстаў. І другое, гэта ці можам мы ўвогуле яго ўключыць в нейкую праграму. А неяк можна спагнаць грошы ці вярнуць іх у гэтым выпадку? Яшчэ раз падкрэслю, што збор быў на рэабілітацыю і на аднаўленне здароўя. Я не памятаю, ці там была менавіта, ці быў там менавіта пункт пра аперацыю саму, але той, што ён дакладна быў на рэабілітацыю, на падтрыманне жыцця, гэта я памятаю. Наконт спагнання, ну, глядзі, ёсць, канешне, розныя працэдуры там грамадзянскай адказнасці. Мы юрыдычная асоба ў Літоўскай Рэспубліцы, ясна, што чалавек падпісвае з намі дамоў, там ёсць пункты пра мэтавае выкарыстанне, але я сабе слаба ўяўляю сітуацыю, якой бы Байсол пайшоў бы судзіцца з адным са сваіх бенефіцыараў, таму што той там нешта не так зрабіў. Гэта хутчэй пытанне рэпутацыі, ягонай і нашай, канешне, рэпутацыі, пра тое, якім чынам гэта павінна працаваць, як гэта павінна выглядаць. Гэта рызыкі, заўсёды яны ёсць, калі працуеш у дабрачыннасці, але мы свядома іх на сябе берем і удзячныя людзям, якія разумеюць, што гэта вельмі складаная справа працаваць у такіх умовах. У тебе ёсць адказ, як можна пазбегнуць такога роду кейсаў? Мы верыфікуем людзей. Такіх кейсаў не так шмат. Я думаю, што іх можна пералічыць на пальцах адной рукі, калі мы сутыкаліся з чымсьці падобным. А калі казаць пра адкрытае махлярства, то калі мы іх выкрываем, то звычайна гэта адбываецца дастаткова хутка. І калі нават нейкая сума ўжо сабраная, мы чалавеку проста паказваем: ну, глядзі, вось это херня, это не дакумент. Ну, альбо там ты тут не быў, ну, не пацвердзілі людзі. Альбо там яшчэ нейкія штукі. У нас розныя метады верыфікацыі. І тады проста кажам, што мы ўсю суму, якую была сабраная на цябе, пераводзім у агульны збор на палітвязняў. І все. Такі вось базавы падыход. Але яшчэ раз падкрэслю, што такіх людзей было, можа, больш 20-21. Па-мойму, з 22-го года мы не бачылі такіх адкрытых махляроў, бо гэта дастаткова праблематычна праз тое, што сістэма верыфікацыі добра адлажаная ўжо зараз. А па-другое, таму што людзі з Беларусі, якія хацелі б так памахляваць, ну, яны разумеюць, што рызыкі несупастаўляльныя з тым, што ты трымаеш дапамогу ад Байсола і як ты можаш загрымець у тюрягу, асабліва калі ты не з'яўляешся палітычным і не разумееш, як гэта правільна зрабіць. А табе не здаецца, што са зборамі ўжо часам даходзіць да абсурду, калі збіралі грошы, напрыклад, айцішніку на кватэру ў цэнтры Вільні, які проста не мог знайсці працу. Ну, як бы не можаш знайсці працу, ідзі жыві ў пакойчыку, да, за 100 еўра, а не ў апартаментах у цэнтры Вільня. Як ты на гэта глядзіш? Гэта сімптаматычная сітуацыя. Чаму для нас яна вельмі важная? Таму што яна вызначае тыя межы, якія грамадства ставіць само сабе у падтрымцы тых ці іншых людзей. Збор — гэта ж не гарантыя, што ён збярэцца. І таму часам бывае так, што мы вольна альбо невольна правяраем магчымасці грамадства на тую ці іншую дзейнасць збіраць. І я менш публічныя штукі таксама хачу прывесці. У нас ёсць некалькі збораў на сайце, якія накіраваны, напрыклад, на тое, каб рэпрэсаваныя музыкі зрабілі там нейкія новыя свае альбомы ці штосьці такое. Зараз, напрыклад, на Botanic Project збіраецца збор. І мы таксама глядзім, ці гэта людзям актуальна, ці яны гатовыя на такое збіраць. Яны, напрыклад, таксама думаюць: ну, гэта ж проста музыка, там, ну, няхай яны там заробяць дзе-небудзь і зробяць сабе свой альбом. Так і тут з гэтым чуваком. Ён быў рэпрэсаваны, ён згубіў працу і ён папрасіў пра дапамогу. Мы паглядзелі, ягоны збор не сабраў поўную суму, але нешта сабраў. Гэта значыць, што камусьці гэта адгукнулася. Бо наша сістэма працуе так, што мы ж не прымушаем данаціць. Мы проста паказваем гісторыю чалавека. Калі кагосьці яна чапляе, то чалавек робіць данат. Гэта ж усё добравольна. І ў гэтым самая галоўная фішка гэтай сістэмы, што ты нікога не можаш прымусіць і што людзі заўсёды самі прымаюць рашэнне пра тое, ці гэта гісторыя ім ок, ці не ок. Была даволі дзіўная сітуацыя, калі каліноўцы адмовіліся браць грошы Байсола. Што гэта быў за выпадак? Слухай, зараз ужо можна троху спакайней пра гэта ўсё казаць, бо тады ў 22-м годзе гэта быў вельмі напружаны момант. Зараз у 24-м мы бачым сітуацыю, в якой ёсць такая структура, як полк Каліноўскага, што там шмат розных унутраных маленькіх груп, якія паміж собку па-рознаму адзін да аднаго ставяцца. У меня была такая пэўная ілюзія ў 22-м годзе, што гэта будзе цэнтралізаваная сістэма, якая зможа нармальна кіраваць усімі гэтымі працэсамі, што гэта будзе адзінае нейкае там беларускае войска, калі можна так сказаць. Але мы бачым, што праз 2 гады, ну, все атрымалася, як атрымалася. І няма ніякай трагедыі на сённяшні дзень у тым, што яны тады гэтыя грошы не ўзялі. Гэта можа нават і да лепшага, улічваючы, колькі там было розных пытанняў потым да таго, як там гэта ўсё пабудавана, ці там ёсць нейкая празрыстасць, ці няма. Хаця я разумею, чаму іх яе няма і быць не можа, таму што любы данат — это ўжо нават не экстрэмізм, это тэрарызм па меркаваннях беларускіх
беларускай улады. Але добра. Самае галоўнае для нас гэта тое, што мы наладзілі наўпроставы кантакт вельмі добры з самімі добраахвотнікамі, з нейкімі групамі ўнутры, напрыклад, з тымі ж самымі добраахвотнікамі, якія ваююць у інтэрнацыянальным легіёне, у 72-й брыгадзе, і шмат рознымі іншымі, і не толькі ў ПКК. І гэта якраз таки добра спалучаецца з нашым разуменнем таго, як павінна працаваць гэтая салідарнасць, як мага больш наўпрост да тых людзей, каму яна патрэбна, і да тых арганізацый, да тых падраздзяленняў, якім яна патрэбная. І вось зараз мы выйшлі якраз на такую мадэль, калі да нас звяртаюцца ўжо самі байцы фактычна на нейкія там задачы, там медычны транспарт, альбо там сродкі сувязі, альбо медыцына, альбо нейкія сродкі абароны, бо я падкрэсліваю, што мы не займаемся зброяй, мы дабрачынная арганізацыя і не займаемся тым, што забівае людзей, а тым, што абараняе людзей, займаемся. І я зараз ужо не бачу ў гэтым нейкай вялікай канфліктнай сітуацыі, і мы спакойна працуем наўпрост. У нас вельмі добра наладжаная сістэма працы яшчэ і з ветэранамі, якія выходзяць з вайны. Это вельмі важна, таму што яе няма пакуль ні ў кога. У тым самым ПКК ёсць сістэма добрая ўвахода, сістэма працы падчас службы, але што рабіць з людзьмі, якія скончылі службу па розных прычынах, альбо траўмаваныя, альбо проста вырашылі, што ўсё, з іх хопіць. Гэта дастаткова складанае пытанне. І я табе скажу, што і мы самі таксама не надта спраўляемся, бо гэтая задача ўзроўню дзяржавы, бо один пратэз колькі каштуе, альбо там, ладно, пратэз, а колькі каштуе рэабілітацыя чалавека з ПТСР-ам, паўнавартасная, каб ён знову уліўся ў грамадскае жыццё, ў цывільнае, каб ён пайшоў на працу, знайшоў сям'ю, там яшчэ што-небудзь зрабіў добрае. Гэтыя людзі, на жаль, у вельмі вялікай бядзе, і зараз няма нікога, хто б гэтым мог бы займацца напоўніцу, бо ў нас няма ўлады, у нас няма гэтых бюджэтаў, гэта мільёны і мільёны еўра. Але робім тое, што можам. Збіраем нейкія грошы, шукаем нейкія магчымасці рэабілітацыі ў дзяржаўных сістэмах іншых дзяржаў, ва ўкраіне ў тым ліку, калі гэта магчыма, у Польшы, у Літве, і працуем у гэтым кірунку. І гэта вельмі важна, каб грамадства разумела, што ёсць громкія скандалы, а ёсць паўсядзённая праца. Вось мы займаемся другім. Я чула пра выпадак, калі вы адправілі машыны добраахвотнікам ва ўкраіну, іх па дарозе расстралялі. Гэта правда? Слухай, гэта хутчэй за ўсё была не нашая машына, таму што з тых фотак, што я бачыў, гэта былі нейкія іншыя машыны. Вось, так што тут, што я магу сказаць? Розныя бываюць сітуацыі. Украіна гэта Украіна, яна не перастае быць Украінай. Тых, хто больш-менш разумеюць, як унутры там усё уладкавана, разумеюць, што могуць быць розныя сцэнары. Што гэта могуць быць не толькі там наступствы баявых дзеянняў на фронце, а гэта могуць быць наступствы friendly fire, агня па сваіх, а ягоныя прычыны могуць быць розныя. Вось, так што я тут не гатовы каментаваць глыбей, таму што я ў гэтай сітуацыі не пагружаны і не ведаю падрабязнасцяў. Сацыёлог Геннадзь Коршунаў казаў пра тое, што мы выйшлі на нейкае плато па колькасці палітзняволеных. Ты згодны з гэтым? Пазней сказаў, што ён ад гэтага слова адмаўляецца. Таму што слова насамрэч такое троху кантраверсійнае, яно нібыта людзей прыводзіць да думкі, што плато, гэта ўсё роўненька, ўсё як бы спакойненька. Насамрэч, я хочу звярнуць увагу на одну вельмі важную рэч. Мы бачым прыблізна адну і тую ж лічбу, так, 1500 палітзняволеных. Але пытанне ў тым, што той, хто выходзіць на волю, ён уже не лічыцца палітзняволеным, бо ён уже вызвалены. І калі мы паглядзім на другую лічбу, то оказывается, што ў нас палітзняволеных ніяк не менш, а робіцца ўсё больш і больш. Кожны тыдзень амаль прызнаюцца новыя людзі, і калі лічыць па тым, колькі ўжо выйшла, то толькі тых, каго ведаюць праваабаронцы, это каля 3000 чалавек. І гэта кажа пра тое, што нават тая верхушка айсберга, якую мы бачым і ведаем, яна складае з сябе ад 4,5 до 5000 чалавек. І яшчэ трэба таксама лічыць на тое, што шмат людзей прызнаюцца толькі пасля выхада з турмы, што яны сидзелі па гэтых крыміналках палітычных, бо баяцца пераследу падчас адсідкі. Трэба яшчэ таксама лічыць на тых людзей, якія ўвогуле не звяртаюцца па дапамогу, бо не ведаюць, куды баяцца, альбо не вераць проста праваабаронцам альбо дэмакратычным сілам і выпадкова трапілі ўсю гэтую сітуацыю. Я бы арыентаваўся на тое, што у Беларусі цалкам рэпрэсаваны дзесяткі тысяч чалавек, калі браць іх агулам. І гэта больш справядлівая лічба, таму што яна ахоплівае людзей вельмі шырока. Бо я не ведаю, што горш атрымаць, напрыклад, сабе хатнюю хімію на год,
альбо пазбавіцца статуса, які ты зарабляў сабе гадамі, а можа дзесяцігоддзямі. Напрыклад, добра дасведчаны доктар, які проста быў пазбаўлены працы, выкінуты адусюль, ён губляе кваліфікацыю, вось што тут горш? Ці ён бы адсядзеў бы там год на хатняй хіміі і працаваў бы, альбо ён быў проста звольнены. Так што рэпрэсіі не заўсёды адразу відавочныя, што горш. Часам бывае, што маленькі штраф альбо суткі, які чалавек атрымаў, яны ламаюць яму жыццё яшчэ больш, чым адсідка. Тут трэба глядзець, канешне, на кожную персаналю. Таму я прыхільнік таго, каб лічыць не па лічбах тых, хто рэальна сядзіць і хто зафіксаваны, а па агульнай тэндэнцыі. Агульная тэндэнцыя такая: улада не спыніла рэпрэсіі, улада нагнетае сітуацыю ўнутры краіны, улада разумее, што малейшае паслабленне прывядзе да новага рэнесанса грамадскай супольнасці, і улада разумее, што людзей трэба рэпрэсаваць усё новымі і новымі метадамі. Мы гэтыя метады бачым. У першую чаргу, канешне, гэта пазбаўленне маёмасці дыстанцыйнае, гэта спроба дацягнуцца да дыспаральных колаў, забараніць і абмежаваць магчымасці людзей выступаць супраць Лукашенка і за мяжой. Ну і, канешне, гэта вось новае ноу-хау наконт пазбаўлення грамадзянства. Пакуль нам вядома толькі пра адзін выпадак, але пра гэта ўжо даўно ідзе гутарка, і яны ўнеслі ў заканадаўства абсалютна все магчымасці для таго, каб пазбаўляць грамадзянства. Такі косплей Савецкага Саюза, вось яны спрабуюць адыграць зноў гэтую гульню і вельмі агрэсіўна. Як ты лічыш, у сённяшняй сітуацыі сваякам палітвязняў варта гаварыць пра іх ці ўсё ж такі маўчаць? Што кажа статыстыка? Гэта вельмі складанае пытанне, і заўсёды тут трэба арыентавацца на тое, што сам чалавек думае, бо мы не можам загадаць альбо абмежаваць чалавеку. Напрыклад, загадаць гавары альбо сказаць не гавары. Калі ёсць патрэба такая ў чалавека, ўсё роўна гэта зробіць. Калі глядзець на статыстыку і глядзець увогуле на сітуацыю, мы бачым гісторыю з пачаткам года, калі была гэтая аблава, яна закранула некалькі сотняў сем'яў, некалькі сотняў чалавек, і гэта все-таки значна менш, чым агульная колькасць. І гэта значна менш, чым агульная колькасць тых людзей, якія прымаюць нашу дапамогу дагэтуль, напрыклад. Я быў троху у думках, ці атрымаецца зноў рабіць нашы дзіцячыя кампаніі, дзіцячыя акцыі, які мы праводзім традыцыйна 3 разы на год. Гэта Дзень абароны дзяцей, гэта 1 верасня і гэта калядна-навагоднія святы. Але я бачу, што па дынаміцы заявак, якую мы атрымалі, прыблізна тое ж самае. Можа быць, ёсць невялічкае падзенне там да 10%. Але гэта не абвальнае падзенне, людзі ўсё роўна звяртаюцца, людзі разумеюць, што гэта дапамога, якую можна атрымаць, і яны дастаткова хутка разумеюць тэндэнцыі, якія ўнутры адбываюцца. І бачыш, што не ў нас праблема, не ў тых арганізацыях, якія дапамагаюць, а ў тых арганізацыях, якія так ці інакш маюць доступ да інфармацыі ўнутры краіны. Гэта банкі, напрыклад, альбо рітэйлеры, альбо яшчэ хтось. І гэта нават не выцекі, а гэта проста прымусовая выдача інфармацыі ад бізнеса да дзяржавы. І людзі разумеюць, што сістэма дапамогі ўсё роўна трывае, што мы робім ўсё для таго, каб гэта інфармацыя нікуды не выйшла. Мы глядзім на тую бяспеку, якая павінна адбывацца пры гэтай перадачы. Так што я думаю, што ў цэлым сваякі палітвязняў павінны самі прымаць рашэнне, але мы ў любым выпадку гэтае рашэнне падтрымаем. Калі нават чалавек не захоча нешта казаць, ну ёсць формы ананімнай дапамогі, напрыклад. Так што ў цэлым працуе і такі сцэнар. Як ты думаеш, навошта зараз лукашэнкаўцы здымаюць вось гэтыя прапагандысцкія фільмы з жанчынамі палітвязнямі? Ну, бо могуць, у першую чаргу. Бо ў іх ёсць такі рэсурс, і гэтая магчымасць ёсць у іх, у нас такой магчымасці няма. Мы не можам неяк там здымаць нейкія фільмы пра тое, як хтосьці з сілавікоў ці чыноўнікаў раскаялся і вырашыў, што трэба стаць на бок народа. Такіх выпадкаў, на жаль, уже даўно не было. 20-21 гэта быў всплеск, зараз няма. На што паказваць людзей зламаных, падпарадкаваных, людзей, якія спрабуюць хоць неяк жа выжыць у гэтых нечалавечых умовах. Я думаю, па-першае, каб запугаць, канешне ж, іншых, не вылазь, калі ты не хочаш трапіць на яе месца альбо яго месца. Бачыш, што будзе нават з тым, што адбываецца нават з тымі, хто суперкрутыя, хто там былі вельмі моцныя, выступалі супраць улады, а што будзе з табой, са слабым чалавекам. Ты заўсёды накіравана на такое назеркаленне. Калі чалавек сам на сябе прымірае гэтую роль і думае, не-не-не, я не хачу такога. Это першае, а другое, гэта, канешне ж, дэмаралізацыя тых, хто тут, тых,
тых, хто там, тых, хто яшчэ дагэтуль думае пра тое, як памяняць сітуацыю ў краіне, гэта спроба разбурэння маральных аўтарытэтаў. Але тут працуе вельмі добра адна універсальная формула. Чалавек у палоне, і чалавек можа быць прымушаны да чаго заўгодна. Яго могуць заставіць просто ўсё, што хочаш, зрабіць дзеля таго, каб ён захаваў сваё здароўе, псіхічнае здароўе, волю, здароўя і жыццё сваіх дзяцей і блізкіх. Так што шмат на што можна надавіць у чалавеку. Таму моя пазіцыя вельмі простая. У гэтых сітуацыях мы можам абмяркоўваць сам феномен таго, што гэта адбываецца, асуджаць гэты феномен як практыку, бо фактычна гэта катаванне і нечалавечыя адносіны да палонных, калі гутарыць ваенным тэрмінологіяй ваеннага часу, гуманітарнага права. Але не раскладаць вось гэтыя ролікі па тым, што сказаў, што не сказаў, што сказала, што не сказала, не глядзець іх увогуле, не тыражаваць, не рассылаць ні ў якім разе, бо гэта просто ты рассылаеш пакуты чалавека. І таму вось мне падабаецца, як гэта зараз пачалі медыа ўспрымаць, што больш ідзе абмеркаванне з самой сітуацыі, недапушчальнасці гэтай сітуацыі, а не тое, што там вось глядзіце, яна так сказала, ці ён так сказаў. Не трэба слухаць, што яны там кажуць, яны кажуць тое, што ім скажуць. Гэта трэба браць за аснову. Нават калі хтосьці там памяняў сваю пазіцыю, як той же Воскресенскі, напрыклад, гэта адзінкі. Большасць людзей рэальна проста пад катаваннем, пад прымусам змушаныя удзельнічаць у гэтых прапагандысцкіх шоу. Тут варта згадаць выпадак з Палінай Шарэнда-Панасюк, так? Як ты думаеш, чыя гэта ідэя, калі як бы нібыта яны задалі нейкія правілы, так? Нібыта людзі спрабуюць па гэтых правілах гуляць, каб выйсці на свабоду, але па выніку цябе проста выкарыстоўваюць і зноў кідаюць за краты, паказальна, даючы зразумець, што ты тут ніхто і мы цябе раздавім. Слухай, я не ведаю, ці яны чыталі 84 год? Думаю, што хтосьці чытаў з тых, хто зараз па той бок барыкад. І калі мы прыгадаем галоўную канву сітуацыі гісторыі гэтай, то самае галоўнае для большого брата, для ўлады было не тое, што яны пакараюць чалавека, не тое, што ён там атрымае нейкі супертэрмін, будзе сидзець і пакутаваць. Ён павінны прызнаць сваю віну, раскаяцца, прыпаўсці на каленях, і толькі пасля гэтага ён атрымае велізарную міласць у выглядзе смяротнага пакарання. Гэта іх ідэал. Так працуюць мазгі у дыктатуры і так працуюць мазгі ў катаў. Таму я думаю, што іх асноўная пазіцыя, яна ніяк не мяняецца. Лукашенко гэта раз за разам паўтарае. На каленях прыпаўсці і пакаяцца, а я буду вырашаць, што з вамі рабіць. Таму што ён царь-бацюшка, яму хочацца кіраваць і тваім асабістым жыццём. Вось не толькі ўсёй краіны, а кожнага чалавека проста зайсці ў дом і казаць, як яму чысціць бульбу ці як спаць з жонкай. І разумееш, у гэтым вся сітуацыя дыктатуры, у гэтым вся трагедыя любога народа, які знаходіцца ў гэтым стане. І мы не першыя, не апошнія, на жаль. Так адбываецца зараз проста ў М'янме і ў іншых розных краінах. Так адбывалася ў савецкай Расіі, ў нацысцкай Нямецчыне. І таму я думаю, што спробы гуляць па правілах дыктатуры гэта вельмі складаная маральна-этычная гісторыя, бо я не знаходжуся зараз за кратамі, ты таксама. Мы можам пра гэта толькі тэарэтычна абмяркоўваць гэту сітуацыю. Нікога адсуджаць і там казаць, што вось яны неправільна зрабілі, трэба да канца трымацца. Я не ведаю, як там трэба рабіць. Я не там. І таму загадваць людзям нешта тут з-за мяжы я не лічу этычным. Але трэба дакладна разумець, што гэта іх гульня, што гэта не твоя гульня, ты ў ёй удзельнічаеш, ты не задаеш там правілы, і ўсё цалкам ад іх залежыць. Таму я лічу дастаткова інфантыльнымі і троху безадказнымі тыя пазіцыі, якія гучаць, вось все, трэба любой цэной, любым коштам трэба ўсё рабіць тое, што яны скажуць, тады яны выпусцяць. Яны не выпускаюць. Мы бачым 411 артыкул проста як пуга, якой можна лупіць кожнага і кожную, хто падыходзіць да тэрміну вызвалення. І толькі яны вырашаюць, ці гэты чалавек выйдзе на волю. Гэта чысты рандом. І мы бачым сітуацыі, дзе там той же Леонід Судаленко нейкім цудам выскачыў з гэтай ўсёй сітуацыі. Хаця ён пайшоў на шыза перад самым выхадам, і яго было поўнае адчуванне, што будзе 411. А той же Дашкевіч ці Паліна, яны ідуць па гэтым адскім канвееры, і ніхто не ведае, чым гэта ўсё скончыцца. Так што няма добрага адказа на гэтае пытанне. Адзінае, што трэба быць адказным самому і разумець, што гэта за гульня і хто там ставіць правілы. Як ты думаеш, пасля выбараў 25-го года Лукашенко пачне адпускаць палітвязняў? Я думаю, што гэты працэс будзе адбывацца так, як і зараз. Скончыўся тэрмін, выйшаў.
Можа быць, там нейкія будуць індывідуальныя сітуацыі, дзе хтосьці за кагосьці ўступіцца, дзе ў кагосьці апынецца яшчэ адно грамадзянства, ці можа быць будзе нейкая там палітычная воля прыватная. Зараз мы бачым, што ёсць пэўныя падвижкі у Лукашэнкі. Ён спрабуе пінгаваць еўрапейскіх палітыкаў, еўрапейскія краіны, каб выйсці хоць на нейкія перамовы, бо ён разумее, што там перамоўшчыкі, што тыя людзі маюць нейкія рычагі ўплыву, як тая ж Венгрыя, якая можа штосьці заблакаваць ці не. Таму Сіярта ездзіць туды проста як на маршрутцы, катаецца ў Мінск, міністр замежных спраў Венгрыі. Зараз мы бачым выразны сігнал, які Лукашенко спрабуе пасылаць мальтыйскаму ордэну. Гэта вельмі цікавая структура, гэта дзяржава, у якой няма тэрыторыі, гэта фактычна сярэднявечная такая мілітарная структура. Можа быць, будуць нейкія там размовы пра штосьці. На жаль, для Лукашэнкі людзі гэта ўвогуле абсалютна танны расходны рэсурс, бо іх шмат. І імі можна гандляваць, набіраць новых вязняў і ўсё астатняе. Ён гэта робіць усе гэтыя гады. Магчыма, ён паспрабуе гэта рабіць, але зноўку такі ўсё залежыць ад Крамля. Наколькі Крэмль дасць яму магчымасць быць больш-менш незалежным у сваіх рашэннях на знешнім фактары, на знешнім вектары, так ён і будзе рабіць. І ад гэтага ўсё залежыць. Таму я не думаю, што 25-й ёсць нейкай адсечкай. 25-й ўжо не так важны, як гэта былі папярэднія гады, калі Лукашенко было важна легітымізаваць сабе праз унутраныя працэдуры. Зараз ягоная легітымнасць праістякае з ягонага гвалту. Раней гэта была такая грамадская дамова. Мы табе ўсе свае правы і свабоды, а ты нам чарку, шкварку і інамарку. І як бы на гэтым вось баланс і трымаўся. Зараз баланс трымаецца на іншым. На страху, на гвалце і на абмежаваннях. Які павінен быць статус Святланы Ціханаўскай пасля 25-го года? Я думаю, што гэта таксама пытанне легітымнасці троху з іншага боку. Што ёсць легітымнасць? Легітымнасць – гэта вызнанне цябе кімсьці. Бо, будзем шчырымі, любая чалавечая працэдура – гэта проста дамоўленасць паміж людзьмі, можа быць вялікай колькасцю людзей. Любы закон, любыя правілы, яны прынятыя людзьмі, гэта не закон фізікі. Так і тут, калі, напрыклад, у цябе ёсць там дзесяткі альбо сотні тысяч чалавек, якія лічаць цябе абраным прэзідэнтам, і гатовыя, напрыклад, нешта там рабіць, то гэта унутраны грамадзянскі канфлікт, які можа быць альбо адносна мірным, альбо адносна крывалым. У дадзеным выпадку мы бачым сітуацыю. 20-й год, велізарны ўсплеск грамадскай актыўнасці. За гэтыя 4 гады сітуацыя вельмі моцна змянілася. Я думаю, што гэта больш пытанне да каманды Ціханаўскай, як яны будуць яе пазіцыянаваць, але для мяне гэтая персона, якая фактычна стала прэзідэнт-электам у 2020 годзе, бо я не вельмі сумняваюся ў тым, што яна перамагла. Як бы у мяне амаль няма ў гэтым сумневу. Ясна, што няма лічбаў, але тая сітуацыя, якая ў Беларусі была, кажа пра тое, што яна перамагла. Што зараз на 24-25 год гэта прызнаны еўрапейскай і заходняй супольнасцю палітычны лідар. Мы бачым, што ўсё больш краін прыяднаюцца да гэтага. Вось зараз апошняя знешнепалітычны прарыў, на мой погляд, гэта армянская сітуацыя, якая не толькі ў тым, што там армяне пачалі казаць, што прыедзем у Мінск, калі там Ціханаўская і нешта такое, і той, што надала гэтае файнае інтэрв'ю, а той, што беларусам, якія былі затрыманы і павінны быць выданы ў Беларусь па запыту Беларусі, бо гэта ОДКБ, гэта адзіная прастора, зараз атрымліваюць бежанства ў Арменіі. І гэта вельмі вялікі крок наперад, таму што у мяне Арменія заўсёды была ў такой чырвонай зоне. Зараз яна пераходзіць троху ў памаранчавую, таму што ўлада нібыта там памяняла нейкую сітуацыю. Але самае галоўнае, гэта тое, што легітымнасць у дадзеным выпадку праісцякае з таго, колькі людзей цябе падтрымліваюць і хто ў цябе верыць. Калі, напрыклад, у цябе ніхто не верыць, то ты можаш называць сябе хоць вселенскім імператарам, паладзінам, як бы, ну і гэта ні на што не будзе ўплываць. А калі людзі табе давяраюць, то ты можаш нават не мець нейкай дэмакратычнай працэдуры, у якой ты быў абраны. Так бывае ў некаторых грамадствах, там той самы, не ведаю, Дэ Голь, які падчас свабоднай Францыі, он просто сказал: "Всё, ребята, нахер гэтага Вішы і Петэна. Мы робім сваю Францыю". У яго не было ніякіх паўнамоцтваў увогуле. Он быў просто генерал-маёр ці брыгадны генерал французскай арміі дзесьці там на задворках. Тое ж самае было з Франка. Дрэнны прыклад, добра, я згодны, ён не дэмакрат. Але таксама ён просто адчуў, што ў гэтай сітуацыі легітымнасць праісцякае з народнай волі, скажам так, з тых, хто хоча. І вельмі важны гэты баланс, калі ты і людзей чуеш, і пры гэтым у цябе ўсё з законам добра. Але часам бывае так, што пераўчреждаюцца рэспублікі, як у Францыі, той самы, іх ўжо якая, 5-я зараз, так? І гэта атрымліваецца праз нейкія натуральныя працэсы ў грамадству. Таму адказ на пытанне, ці Ціханаўская застанецца прэзідэнтам пасля 25-го года, пытанне, ці была яна прэзідэнтам дагэтуль.
Не была. Яна была прэзідэнт-элект, яна ніколі не ўступіла ў сваю пасаду. Зараз яе каманда пазіцыянуе як грамадскага лідара, як лідара дэмакратычнай Беларусі. Я думаю, што гэта цалкам сабе слушная фармулёўка, улічваючы той, што шмат хто сабе яшчэ так называе. Але ў гэтай сітуацыі важна, што ты сам сабе прадстаўляеш, што ты рэпрэзентуеш і як цябе ўспрымаюць партнёры. Вось гэта самае галоўнае. Таму я бы глядзеў больш на тое, як яе будуць працягваць успрымаць як прадстаўнічку Беларусі ці не. Аун Сан Су Чжы, напрыклад, нобелеўская лаўрэатка, якраз мьянмарская, яна не мела ўвогуле ніякай пасады, але ўспрымалася як лідарка бірманскага народа, мьянмарскага народа. І я думаю, што можа прыблізна тое ж самае адбудзецца і з Ціханаўскай. Як ты прыйшоў у апазіцыю? Слухай, ну гэта было вельмі даўно. Гэта было яшчэ ў мінулым тысячагоддзі. Лістапад 2000-га. Мне тады было 15 год, і як усе падлеткі ў 15 год я займаўся нейкай творчасцю, там штосьці пісаў, нейкія вершыкі. Ну, а гэта ж Беларусь. В прынцыпе, публікавацца няма дзе, інтэрнэт тады быў яшчэ вельмі слаба развіты. Прынамсі, у мяне яго дакладна не было. І я пачуў, што ёсць нейкі такі самвыдацік невялічкі, у якім могуць там штосьці маё і публікнуць. І пайшоў са сваім сябрам у такі офіс, які быў нейкім там паўразваленым драўляным будынку. Яго зараз ужо знеслі, гэты будынак. І вось там быў офіс грамадзянскіх ініцыятыў. Это была філія гомельскай структуры, якая адкрывала свае такія філіі рэсурсных цэнтраў па ўсёй Гомельшчыне. Я думаю, што я не адзін такі, хто быў ініцыяваны ўсю гэтую движуху праз гэтую структуру. А потым былі выбары 2001 года, я яшчэ быў непаўнагадовы, але дапамагаў таксама са зборам подпісаў, сам не падпісваў, таму што не меў права, але ж хадзіў там з ініцыятыўнай групай, працаваў. І тады ж у 2001 годзе здарылася сітуацыя з Наталіяй Брэль, калі завялі крымінальную справу па абразе, паклёпу і знявазе прэзідэнта. Это быў адзін з першых публічных публічных выкарыстанняў гэтага артыкула. Тому што мы да дня народзінаў 30-го, яшчэ тады 30-го ён святкаваў яго, 30 жніўня, сабралі падарунак, а ў падарунка была, значит, гэта была коробка, у якой былі там розныя рэчы, кшталту батон быў з запіскай Гага Нікалыма Саша, быў там нейкі партрэцік Лукашенка ў турме ці штосьці такое, ну, карацей, вось гэта ўсё было занесенае ў выканкам. Ясна, што адразу пачалася гэтая крымінальная справа, мне тады падкрэсліваюць, што было ўжо ў 16 год на той момант было, і мяне пацягнулі на допыт, і гэта быў самы першы допыт у маім жыцці, і я на гэтым допыце троху нагаварыў. І гэта такая сітуацыя для мяне дастаткова зразумелая на сённяшні дзень, сімптаматычная, што не было нармальнай сістэмы дапамогі тады, да і зараз усіх ты актывістаў не ахопіш адвакатам на кожны паход да сілавікоў. Вось. І, можа быць, трэба больш вучыць людзей, але ну ўсё роўна, ты пакуль не пройдзеш праз гэтую школу рэальнага допыта, ты не зможаш нармальна з гэтым усім неяк менеджерыць. Так раскажы пра гэты допыт. Як ён адбываўся? Што цябе выпытвалі? Выпытвалі, хто быў, як прыйшлі, там, якім чынам гэта ўсё адбывалася. Так што, ў прынцыпе, гэта былі такія... І ты шчыра нагаварыў ўсё, што ведаў? Да, я расказаў ўсё, што ведаў, таму што мне не было ніякага досведу і не было ніякіх ввогуле разуменняў, што з гэтым трэба рабіць. Ясна, што быў мінімальны нейкі інструктаж перад гэтым, але ён быў такі, ну, як бы... Калі табе 15-16, і з табой няма побач чалавека, які б там абараняў цябе як адвакат, напрыклад, это вельмі складана. Вось, у выніку што адбылося? Значыцца, Наталью пратрымалі нейкі час, па-мойму, гэта быў ІВС, і не СІЗА, нібыта ў рэчцы яна была. А потым адпусцілі да суда, калі я не памыляюся. Гэта быў 2001 год, тады яшчэ там было зусім па-іншаму, ўсё іншыя былі правілы. І яна пакінула краіну. Яна з'ехала ў Бельгію, мы з ёй ніколі пасля гэтага не бачылись і не размаўлялі. Таму я не ведаю, вось, можа быць, яна гэты ток глядзіць, і што-небудзь мне скажа, выйдзе на сувязь. Цябе не было жадання яе адшукаць, пагаварыць? Ведаеш, калі ты нешта зрабіў, за што табе троху сорамна, то ты стараешся гэтую сітуацыю ўнутры сябе неяк так рэфлексаваць такім чынам, што ты не заўсёды гатовы з чалавекам размаўляць. Тым больш, што
Ну, бачыш, як атрымалася. Столькі гадоў ўжо прайшло, мы так з ёй не звязаліся. Можа быць, ёй ўжо гэта і не актуальна. Можа быць, яна жыве сваім там жыццём і зусім уже не звязана з Беларусю. Я не ведаю, што з ёй далей адбылося. Вось, таму, вось, можа быць, гэтым запісам неяк ініцыюем гэтую размову. Не ведаю. Але гэта для мяне такі вельмі добры халодны душ, які проста паказвае, што бывае з людзьмі. Таму я дастаткова спакойна стаўлюся да сітуацыі, калі там хтосьці даў нейкія паказанні, асабліва калі чалавек не быў у движухі, альбо там ён малады. Я разумею, бо сам быў на гэтым месцы. І разумею, што можа быць па-рознаму. Пры тым, што улічваючы, што гэта былі зусім траваядныя часы, 2001 год, мяне ніхто там асабліва не катаваў. Вось, проста гэта быў дастаткова такі жорсткая была размова, але без всякіх там спецыяльных сродкаў, скажем так. А зараз выкарыстоўваюцца гэтыя сродкі, таму я з разуменнем стаўлюся да таго, што хтосьці можа даць нейкія паказанні на кагосьці. Тебя не вербовали? Мне было некалькі спробаў вербоўкі. Это быў 2004 год, калі шла справа партнёрства. Это была першая крыміналка, у якой я асабіста ўжо удзельнічаў, як сведка тады яшчэ. Але ў мяне было супержалезнае алібы. У 2004 годзе была асноўная дзейнасць арганізацыі, гэта былі выбары, гэта было назіранне за выбарам, тады яшчэ паралельна праводзіўся рэферэндум. А ў 2005 годзе, калі пачалася справа, я зламаў пазваночнік. І я ўвесь год займаўся рэабілітацыяй, таму асноўныя эпізоды, якія леглі ў крымінальную справу, вось гэта і вобшукі, якія там праводзілі, яны ўсё-такі трапілі на той час, калі я не мог фізічна нічога рабіць, я ляжаў у ложку. І вось калі спецслужбы зразумелі, што з мяне немагчыма ўзяць ніякіх паказанняў, яны паспрабавалі вербаваць. Вербавалі ў гомельскім КДБ. Я ў рэчыцы тады жыў, там выклікалі ў Гомель. Было два следчых. Адзін быў, ну, як водзяцца, дрэнны, другі, як водзяцца, добры. І яны спрабавалі некалькі гадзін з розных бакоў падыходзіць. Самы галоўны іх довад быў такі, што вы будзеце рабіць усё тое, што вы робіце зараз. Больш за тое, мы вам у чымсьці можам нават дапамагчы. Неяк там пралабіраваць вашы інтарэсы, падказаць, як пісаць заяўкі, штосьці такое там яны казалі. Самае галоўнае, проста час ад часу з намі сустракацца і гутарыць пра тое, што вы бачыце, што адбываецца, якім чынам усё там праходзіць. На маі там нейкія заўвагі, што як бы я не хачу супрацоўнічаць са спецслужбамі, няма ў мяне такой цікаўнасці, задавалася такое пытанне. Ну вось, напрыклад, калі вы даведаецеся, што рыхтуецца нейкі тэракт, вы ж ўсё роўна прыйдзеце і скажаце, правда? Вы ж нармальны грамадзянін, вы ж не хочаце, каб загінулі нашыя савецкія граждане. На што я казаў, што калі я буду ведаць, што адбудзецца тэракт, я пазваню ў міліцыю, што для гэтага не абавязкова трэба звяртацца ў КДБ. Вось. І, ну, канешне, гэта ўжо быў трохі іншы час, я ўжо троху больш разумеў, ведаў, ужо гэта быў мой першы досвед пройдзены ў 2001 годзе, 4-5 гэта ўжо быў троху па-іншаму ўсё ўспрымалася. Але скажу шчыра, што гэта было цяжка. Не цяжка было адмовіць, а цяжка было менавіта ўвесь гэты сам працэс. Яны рэальна влазяць в мазгі і спрабуюць працаваць з тым, што табе дорага, што табе цікава. Яны спрабуюць знайсці, за што цябе можна зачапіць. І 4-5 год, канешне, гэта быў ужо зусім іншы падыход. Я ўжо троху разумеў, як гэта ўсё працуе. Плюс я прайшоў вельмі моцнае выпрабаванне жыццёвае, я здолеў перажыць траўму пазваночніка, паспяхоў устаць на ногі. Мне было ўжо троху да сракі на гэтых ментоў. Я там уже думаў іншымі катэгорыямі, што як бы я чалавек, які прайшоў вельмі жорсткія выпрабаванні, і мне ўжо было нецікава гэта ўсё. Як бы было значна прасцей стаўленне. Але, ну, канешне, так, гэта непрыемная практыка, і я разумею ўсіх, хто праходзіў праз яе, і гэта вельмі непрыемна. Апошні выпадак, калі я сустрэўся з КДБшнікамі, гэта быў час пасля 2006 года, ўжо пасля выбараў. Мяне выклікалі ў ваенкамат для ўдакладнення нейкіх там дадзеных, ну, як это часта бывае. Калі я прыйшоў у ваенкамат, мяне завялі ў актовую залю, дзе сидзелі два чалавекі з незапамінаючымися абліччамі. Вось, яны спрабавалі там папытаць мне, ці разумею я, чаму мяне сюды выклікалі. Я ўжо кажу, ну так прадстаўцеся, хто вы, што вы, які статус я тут маю ўвогуле. Ну, ўжо ўвогуле навучаны быў дастаткова добра. І сказаў, што я з вами размаўляць не хачу, мне няма з вами аб чым размаўляць. Я прыйшоў у ваенкамат, бо мяне выклікалі на удакладненне дадзеных. На што мне было сказано, ну так вы ў нас што-небудзь спытайце. Я ў них пытаю, кажу, калі Казуліна адпусціце? Ён тады якраз сидзеў. Яны кажуць, ну вось пасля выбараў і адпусцім. Не памятаю, які ўжо там былі выбары, можа парламенцкія нейкія. На што я спытаў, так што, як бы, пасля выбараў і да канца света? Яны мне пытаюць, а у вас дакладна ёсць дадзены, што канец света адбудзецца пасля выбараў? Я кажу, так, все, як бы, гэты цырк КВН, гэта трэба сканчаць, все, я пайшоў. Ну і все, я і сышоў.
Пасля гэтага я заўважыў іншую сітуацыю. Калі ты ім робіш такое дакладнае не, а я першае, што зрабіў пасля таго, як выйшаў, я пазваніў сваім знаёмым журналістам і сказаў, каб яны напісалі матэрыял, што мяне спрабавалі вербаваць, што была такая размова. І гэтых чувакоў таксама папярэдзіў, кажу, што гэта абсалютна сустрэча публічная, ніякіх тут не падпісваю вам папераў, таму папярэджваю, што я пра гэта скажу адразу журналістам, як выйду адсюль. Ну тады часы такія былі, яшчэ можна было сябе так паводзіць. Зараз бы я проста нікуды не выйшаў адтуль. Яны адчапіліся цалкам і больш ніколі асабіста да мяне не звярталіся. Але яны пачалі працаваць па маіх знаёмых. У іх была такая тактыка зрабіць выжжанае поле вакол мяне, каб проста абарваць сацыяльныя сувязі, каб не было ўплыву з майго боку на нейкія там гісторыі, працэсы. Я думаю, што прыблізна тады яны якраз змянілі гэтую тактыку і дагэтуль яны яе выкарыстоўваюць. Яны спрабуюць неяк там са сваякамі размаўляць, з нейкімі сябрамі размаўляць. Ну зараз, канешне, яны ўжо зусім па-іншаму працуюць, але вось дзесьці з 2007-2008 года год так можа быць па 15-й, па 14-й яны спрабавалі вось так працаваць. Так што я думаю, што амаль у кожнага чалавека, які актыўна займаецца палітычнай альбо грамадскай дзейнасцю, ёсць падобныя гісторыі, проста можа людзі іх не хочуць распавядаць. Я лічу, што нічога тут ганебнага няма. Гэта абсалютна нармальная практыка ў аўтарытарным ці ў дыктатарскім строі. Людзей спрабуюць вербаваць, гэта праўда. Калі ты сказаў не, гэта нармальна. Калі ты сказаў так, ніколі не позна сказаць, што ты сказаў так. Бо заўсёды, чым глыбей ты залазіш у гэтую гісторыю, тым больш потым розных праблем. І мы бачым розныя прыклады такога з тым жа постсавецкім гэтым наследствам. Калі тут у Літве, напрыклад, то ёсць сітуацыя з тым, што ёсць архівы і ёсць разуменне, хто працаваў, хто не працаваў, як працаваў. Я думаю, што гэта абсалютна нармальна выйсці і сказаць адкрыта і шчыра, што так, я там даваў нейкую інфармацыю, я зараз пра гэта кажу, і ўсё, я цалкам разрываю гэтую супрацу. Таму што ёсць шмат прыкладаў, калі яны спачатку просяць цябе казаць толькі пра тое, там, што вось хто дзе як схадзіў, потым пачынаюць яшчэ даваць заданне, а ты ўжо скампраметаваны, калі ты спрабуеш даць назад, і кажуць, так мы зараз гэта ўсё раскажам тваім сябрам. І чалавек так усё глыбей проста зацягваецца ў гэтай сеці, і, на жаль, гэта сканчаецца часам і трагедыямі. Бо якраз тады, калі я прыходзіў толькі ў апазіцыю, была сітуацыя, што адзін з КДБшнікаў давёў да самазабойства маладога хлопца, яго прозвішча Зайцева было, я памятаю, Іван, па-мойму. Вось, і мяне гэта вельмі ўразіла, проста наколькі сістэма можа ламаць жыцці чалавекаў і знішчаць яго фізічна, фактычна. Так што это бесчалавечная сістэма, яна працуе менавіта так, і з ёй ніколі нельга ісці ні на якія пагадненні і ні на якія размовы. І гэта адна з прычын, чаму я так востра рэагую на тое, што вось трэба там з імі дамаўляцца ці штосьці такое. Дамаўляцца трэба на роўных, а мы, на жаль, не на роўных пазіцыях зараз. Як ты сёння ставішся да тых, хто сведчыць супраць палітвязняў? Гэта тая ж самая сітуацыя, як і з фільмамі. Людзі знаходзяцца ў закрытай сістэме, людзі знаходзяцца ў турмах. Мы ніколі не ведаем, што там здарылася і чым ім пагражаюць, і што ім пагражае. Мы не ведаем іх стан. Ну, добра, мы ведаем, што Лосіку перманентна дрэнна, што ў яго дрэнны псіхалагічны стан. Але мы ведаем, што, я ведаю асабіста Ігара, і я ведаю, што ён чалавек вельмі таленавіты, з такой падвіжнай псіхікай, што ён творчая асоба, а такім горш за ўсё ў турмах. Бо дастаткова лёгка ўплываць на нейкія балевыя кропкі, а ў чалавека не выпрацаваная гэтая сістэма брані. Па розных прычынах, кожны чалавек гэта індывідуальнасць. І таму, калі, напрыклад, я бачу, што хтосьці там пачаў супраць кагосьці сведчыць, трэба глядзець абставіны, бо, напрыклад, ёсць сітуацыя, калі там у справе Судаленка былі розныя людзі, якія сведчылі супраць яго і супраць мяне заадно, то я проста ведаю, што некаторымі людзьмі помста кіравала. Некаторымі зайздрасць, а некаторыя проста бачна, што яны былі альбо зламаныя, альбо спужаліся, альбо яшчэ штосьці. Крымінальная справа вельмі цікавая штука, яна моцна ўскрывае людзей, яна паказвае, хто ёсць хто, і улічваючы тое, што звычайна гэтыя крымінальныя справы там, до 21-22 года яны былі адкрытыя, можна было нават паназіраць за гэтымі працэсамі, то гэта добры матэрыял для будучых нейкіх кніг, і гэта добры матэрыял для даследавання ўвогуле таго, як уплываюць сілавікі і сілавое ўздзеянне на людзей у гэтых сітуацыях. Твоё стаўленне да Рамана Пратасевіча? Раман Пратасевіч чалавек складанага лёсу. Яго шматала па жыцці вельмі моцна ў розныя бакі і па-рознаму да яго жыццё ставілася, скажем так, і ён ставіўся па-рознаму да жыцця.
Я часто думаю про тое, што мог бы быць на ягоным месцы і заўсёды сабе нагадваю, што не мог бы, таму што я яшчэ з верасня 2020 года ўсёй камандзе ціханаўскай сваёй камандзе я казаў, што магчымасць пасадкі самалёта яна не ілюзорная, это не фантастыка, гэта тэхнічна магчыма абсалютна проста, прычым нават без выкліка гэтых знішчальнікаў. Можна пасадзіць самалёт дыспетчерам. Канешне, я не думаў, што гэта будзе менавіта вось так брутальна, прям з баявой авіяцыяй, але я дапускаў такія моманты. І улічваючы тое, што самалёт, які пралятае над тэрыторыяй Беларусі альбо Расіі, ён можа быць пасажаны, можа быць нават па тэхнічнай прычыне. Камусьці стала на борце дрэнна ці штосьці здарылася з самалётам, ён сядзе ў бліжэйшы аэрапорт. Ну і гэта будзе велізарнай праблемай. Таму як бы я дакладна ў гэтую сітуацыю не трапіў бы. Але я ўсё роўна думаю пра тое, што вось апынуўся бы я ў руках сілавікоў і што бы адбывалася бы са мной, якія б да мяне метады бы прымянялі, што б я казаў, што б я рабіў. І у мяне няма вялікага зла да Рамана. Ён хутчэй закладнік гэтай сітуацыі, той, што з ім зараз адбываецца, весь гэты цырк са сваршчыкам і ўсім астатнім, гэта хутчэй драма, чым сітуацыя Васкресенскага, якога я вось ніколі не зразумею. Чалавек, які свядома перайшоў на бок зла, а можа быць і заставаўся на ім, проста пабыў на нашым баку, каб штосьці даведацца. Вось такіх людзей я не буду разумець, думаю, ніколі. Хаця, не, я разумею іх, я не буду прымаць іх пазіцыю. Я разумею, што чалавек заўсёды спрабуе там неяк дамовіцца з сабой, са сваімі маральна-этычнымі арыентырамі, каб яму было лепш, каб яму было спакайней. Але гэта вось за маімі межамі прымальнага. А той, што з Пратасевічам, ну, гэта беда, канешне. Ён вельмі моцна паламаў сябе, вельмі моцна нашкодзіў іншым. Я не ведаю, як ён будзе з гэтым далей жыць. Гэта ўжо пытанне больш да яго. Табе ў свой час грамадства даравала. Што трэба зрабіць Пратасевічу, каб грамадства даравала яму? Мне даравала што? Калі? Тое, што калісьці ты падставіў Наталью Брыль. Ага. Ну, я не думаю, што гэта так ёсць нейкае там калектыўнае грамадства, якое даравала. Ёсць людзі, якія дагэтуль гэтым не прыгадваюць, ніколі не даруюць. Я хутчэй пра тое, што ўсё вымяраецца учынкамі. Я ўжо троху гэта затронуў у нашай размове, што няма добрых і дрэнных людзей. Ёсць учынкі ў моманце, і якія яны робяць, і якія ўплываюць на тое, што адбываецца далей, на тое, як ввогуле сістэма змяняецца, у якой людзі камунікуюць паміж собку. Я думаю, што ва ўсіх ёсць шанец, усе могуць нешта зрабіць. Гэта таксама такая, як мы ўжо сёння казалі, галівудская драматургія, калі там нейкі дрэнны герой у апошні момант робіць нешта добрае, гераічна гіне, і ўсё. Яны бы анулюю все свае гэтыя папярэднія штукі. Я не кажу, што Пратасевічу трэба загінуць, каб штосьці змянілася ў стаўленні да яго. Але ў яго наперадзе яшчэ цэлае жыццё, і ніхто не ведае, як яно складзецца, што чалавек зробіць за гэтае жыццё. Таму я не стаўлю крыж ні на кім, але проста разумею, што кожны чалавек можа зрабіць як дрэннае, так і добрае. Таму я публічна нідзе ніколі супраць яго не выказваўся, і мы ў свой час і збор сабралі для дапамогі ягонай сям'і і яму. І нічога бы не мяняў бы ў гэтай сітуацыі, таму што ён ахвяра у дадзеным выпадку. І можа быць, час пройдзе, і ён зробіць нешта такое, што памяняе стаўленне людзей да яго, але пакуль ёсць як ёсць. Раскажы пра свой вопыт жыцця без алкаголю. Паўгады я не піў зусім нічога пасля вось гэтай штукі. Тут такі прекрасныя шоу, там внутры две велізарныя пласціны, 18 балтоў, якія са мной ўжо будуць хутчэй за ўсё да канца майго жыцця. Такі рыбакоп. І это просто стало такім добрым триггерам і штуршком для таго, каб паспрабаваць не піць ввогуле. І паўгады я не піў, і за гэты час это 10 мінус 15 кілаграм. Гэта значнае палепшэнне стану здароўя, у тым ліку і ментальнага, больш стабільная вся гэта сітуацыя. І гэта прикольна. Скажем так, калі раней мы з алкаголем жылі у адной кватэры, спалі ў адным ложку, у нас быў супольны бюджэт, то цяпер гэта такія сустрэчы без абавязальніцтва. Час ад часу просто дзеля задавальнення адзін аднаго. Я жартую, канешне, але гэта вельмі важна, што алкаголь гэта такая сацыяльная змазка, якая ўсё роўна працуе ў грамадстве. Калі ты цалкам сыходзіш з гэтай ўсёй движухі, то ты можаш згубіць шмат розных нюансаў камунікацыі з людзьмі.
Ты можаш іх па-іншаму выбудаваць, ты можаш іншых людзей нават знайсці, але калі ты працуеш у нашай сферы, дзе амаль усе бухаюць з рознай степеню інтэнсіўнасці, то ты ўсё роўна так ці інакш у тусоўках ты знаходзішся, і таму можна трошку піць і знаходзіцца на адной хвалі, але, канешне, трэба ўсім сваім калегам раю паспрабаваць, і гэта можа троху па-іншаму прымусіць глянуць на жыццё. Які альтэрнатыўны антыстрэс ты параіш? Та тых шмат. Гэта сон, гэта ежа, гэта камунікацыя з блізкімі людзьмі, гэта секс, гэта, не ведаю, сонейка, дзе можна проста паляжаць і патусіць на ім. Самае галоўнае, проста не нагружаць сябе до такой ступені, каб гэта быў для цябе гіперстрэс. Кожны чалавек можа пабудаваць нават самых таксічных умовах нейкія там сабе дадатковыя 2 гадзіны спакою проста. Там, пакінуць тэлефон і пайсці пешу 1,5 гадзіны хадзіць па горадзе. Гэта абсалютна дасягальна, ну, амаль для ўсіх. І фізічная актыўнасць гэта таксама вельмі добра ўплывае на мазгі і расслабляе. А алкаголь гэта же дэпрэсант. Ён же толькі пагаршае сітуацыю. Ты на вельмі кароткі час ты атрымліваеш палёгку, а потым цябе яшчэ больш нагружае тое, што цябе паріць. Так што гэта не лепшы выпадак. І плюс, канешне, шмат хто з маіх калегаў зараз сидзіць на антыдепрэсантах. Гэта праўда. Я не бачу ў гэтым таксама нічога дрэннага, калі ты адчуваеш, што ты ўжо сам не спраўляешся і трэба фарма, ну, то трэба, значыцца. Ты ўжо сказаў пра то, што вельмі моцна схуднеў, апроч адмовы ад алкаголю. Што яшчэ дапамогло? Канешне, дыета зусім па-іншаму выбудаваная і фізічная актыўнасць. Я значна больш пачаў хадзіць пешу. Я зараз за дзень стараюся праходзіць 10 кіламетраў у сярэднім. Гэта, канешне, аэробная нагрузка, гэта разгонка ўсіх гэтых лімф і ўсяго астатняга. Вось. Ну і дэфіцыт калорый проста прымітыўны. Ты менш еш, ты больше выдаткоўваеш, ну, твои запасы вычерпваюцца, ўсё. Так што без всякага азімпіка гэта ўсё абсолютно реально. Карацей, не карыстаўся модным прэпаратам. Не карыстаўся. І ўвогуле нават не думаў пра гэта, таму што, ну, блин, это неякі зашквар ці што. Можна і сваімі сіламі гэтага ўсяго дасягнуць. Пачым сумуеш у Гомелі? У Гомелі пражыў 17 год, але гэта для мяне так і не стала самым родным горадам, гэтае месца. Неяк так, ну, не склаліся ў нас з ім адносіны настолькі блізкія. Вось па Рэчыцы сумую, але ты ведаеш, як бы той Рэчыцы, якая была маёй Рэчыцы, таксама ўжо няма. Ее знішчылі ў 7-м годзе падчас дажынак. Проста там все перабудавалі, зрабілі такі нейкі міні-Мінск, і таксама тых месцаў ўжо проста не існуе. Так што моя ностальгія хутчэй не па месцах, а па пачуццях, па людзях, па нейкіх сітуацыях, якіх я разам з імі быў. І ў іх нельга вярнуцца. Таму як бы лакацыя тут уже не настолькі важная. Ты быў адным з лідараў прафсаюзаў рэп. Як ты ўвогуле патрапіў прафсаюзы? Гэта цікавая гісторыя. У 2007 годзе я дастаткова шчыльна камунікаваў з Леанідам Судаленка. Ён знаходзіўся тады, ягоная штаб-кватэра была на Палескай 52, добра вядомы адрес усім гамельчанам. І там таксама збіраліся і прафсаюзнікі. І я проста на нейкую сходку трапіў і падумаў, што ну прикольна, гэта нейкая структура, якая мне больш-менш зразумелая, што гэта як бы там нейкія сацыяльныя правы, а мне гэта блізкае, бо я так бы дзесьці там цэнтр, левы цэнтр па поглядах палітычных. Я туды ўступіў, нейкі час быў дастаткова проста чуваком, які плаціў взносы, больш нічога не рабіў. А з пэўнага часа я вырашыў, што цікава, як гэта працуе. Паглядзеў, што ў Лёне атрымліваецца нармальна працаваць у судах, бо ёсць афіцыйны статус, гэта афіцыйна зарэгістраваная арганізацыя. Па статуце і па законе аб прафсаюзах Беларусі кожны член прафсаюза можа прадстаўляць інтарэсы іншага члена прафсаюза па даверенасці і калі гэта тычыцца сацыяльна-эканамічных праў. Мы іх трактавалі дастаткова шырока, і пад сацыяльна-эканамічныя правы падводзілі розныя сітуацыі, якія, можа быць, не да канца тычыліся. Там, напрыклад, дэкрэт пра туніяцаў. Гэта з аднаго боку такая гісторыя тычыцца падаткаў, ну, бо гэта ж як бы падатковая тэма. Але мы ўсе разумеем, што гэта і сацыяльна, і эканамічна, і пра працу, і пра ўсё. Вось, таму як бы удалося прадстаўляць інтарэсы таксама і туніяцаў у судах. І мне вельмі спадабалася гэта. У мяне няма юрыдычнай адукацыі, трэба забегчы наперад і сказаць, што у мяне няма ўвогуле ніякай адукацыі. Я скончыў 3 курсы філфака гомельскага і быў адлічаны за палітычную дзейнасць. Якраз такі за ўдзел у выбарах у якасці даверанай асобы Леаніду Судаленка. Вось. Так што у нас з Лёняй вельмі доўгая гісторыя, нас звязвае, мы даўно сябруем. І у меня няма юрыдычнай адукацыі, але мне было зразумела, як гэта працуе, і я дастаткова хутка схопліваю такія рэчы, і мне падабалася хадзіць у суды, выйгрываць там, дапамагаць людзям.
В свой час мы давялі прысуды на выплаты, якраз таки не прысуды, а рашэнні судоў на год до 1 мільёна рублёў. Вось, гэта быў такі пік нашых магчымасцяў, это 18-19 год, і гэта была вельмі цікавая практыка. Я дагэтуль падтрымліваю кантакты з прафсаюзнікамі. Канешне, зараз гэтага значна менш, таму што просто няма такой магчымасці працаваць, рэп разгромлены, увогуле прафсаюзная сістэма ўнутры Беларусі разгромленая. Але я думаю, што гэта вельмі важны элемент дэмакратычнай супольнасці, і ў новай Беларусі гэта будзе вельмі моцная сіла, якая будзе шмат у чым уплываць на палітычнае поле і ландшафт краіны. Абавязкова яны павінны быць, незалежныя прафсаюзы, гэта вельмі важна. А як цябе ўспрымалі іншыя, разумеючы, што ты не стаяў за станком? А гэта не абавязкова стаяць за станком, таму што час троху змяніўся. Прафсаюзы на сённяшні дзень гэта, калі мы кажам пра заходнія прафсаюзы, напрыклад, гэта аб'яднанне людзей, у тым ліку і якія займаюцца інтэлектуальнай працай, індывідуальнай інтэлектуальнай працай, там айцішнікі, напрыклад, штосьці такое. І мы якраз такі маладое крыло рэпа спрабавалі рэфармаваць структуру менавіта такім чынам, каб людзі ішлі, якія хочуць мець вось такую абарону прававую, хочуць мець нейкую супольнасць, якая будзе іх падтрымліваць. Это такі не класічны прафсаюз 19 стагоддзя, скажем так. Ну і так яно і атрымалася. А наконт таго, што я не стаяў за станком ці не працаваў на вытворчасці, у прафсаюзе ёсць розныя функцыі. Я збольшага з людзьмі камунікаваў альбо як інфармацыйны спецыяліст, альбо як прадстаўнік у судзе. І абсалютна нармальна ўспрымалі, таму што я гэтую працу рабіў добра і не было ніякіх пытанняў. Прафсаюзны рух існаваў даволі шмат гадоў, але калі ў 20-м спатрэбілася арганізаваць забастоўку, то аказалася, што моцных структур няма. Не было каму гэта рабіць, не было каму здымаць там дух ці яшчэ штосьці. Як ты лічыш, чаму так адбылося? На што сышлі ўсе гэтыя гады? Абсалютна дакладны адказ тут. Супрацьдзеянне ўладаў і знішчэнне прафсаюзнага руху, яно пачалося яшчэ з пачатку 90-х, калі толькі-толькі зараджалася незалежная прафсаюзная движуха. З савецкіх прафсаюзаў была створаная ФПБ, фактычна просто переліцовка адбылася, як гэта было з камсамолам і БСМам у той час, Беларускім саюзам моладзі. І ўсе гэтыя структуры па інерцыі існавалі. Як, у прынцыпе, і шмат што ў Беларусі па інерцыі існавала вельмі доўгі час. Такі савецкая інерцыя, вытворчасць, палітычныя падыходы. Лукашенко кансерваваў сітуацыю, таму што яму гэта было вельмі зручна і выгодна. З іншага боку, незалежныя прафсаюзы не маглі нармальна развівацца праз розныя прычыны. Праз тое, што не выконваліся мотаўскія канвенцыі, праз тое, што не выконваліся законы, уласна, беларускія пра тое, як могуць стварацца і існаваць прафсаюзы. Я памятаю, як толькі ў самым пачатку маёй дзейнасці у прафсаюзе рэп у нас было некалькі спробаў зарэгістраваць рэчыцкую рэгіянальную арганізацыю там з судамі, з немчым там такім. І мы бачылі ўсе гэтыя супрацьдзеянні, тое, што адзываліся гарантійныя пісьма арендадацелей, там, не ведаю, ціснулі на людзей, каб яны сыходзілі з прафсаюза ўлады. Ну, карацей, ўсё як паўсюль, як і ў любым грамадскім руху. Таму да 2020 года прафсаюзы падышлі дастаткова слабымі. Плюс, можа быць, гэта і троху адказнасць саміх прафсаюзаў, што часткова гэтыя арганізацыі былі дастаткова такімі кансерватыўнымі. Яны не былі да канца зразумелымі людзям, якія падтрымалі пратэсты, тым жа айцішнікам, напрыклад. І ў ключавы момант у 2020 годзе, так, безумоўна, сітуацыя склалася так, што не было арганізаваных груп на прадпрыемствах, стачкамы былі стыхійнымі, і былі дастаткова лёгка разгромленыя спецслужбамі, яны проста пасеялі людзях недавер адзін да аднаго і вельмі хутка пагасілі ўвесь гэты запал. І вялікай забастоўкі не атрымалася менавіта па гэтай прычыне, што людзям проста нагадалі, што ты выйдзеш заўтра на працу, калі не выйдзеш, ты працу згубіш, а ў цябе крэдыты, у цябе дзеці і ўсё астатняе. І атрымалася, што людзі былі не да канца гатовыя для таго, каб ставіць там всё на кон. Альбо былі, можа быць, не надта ўпэўнены ў сваіх сабрацях, якія побач з табой стаяць за станкамі. І так і атрымалася, што першы гэты ўсплеск 9-11 жніўня, які выйшаў у першую чаргу, на мой погляд, у адказ на гвалт масавы, бо рэальна гэта затронула вельмі шмат сем'яў і вельмі шмат бацькоў, сыноў, дачок не вярнуліся ў гэтыя дні да хаты, яны дзесьці былі, яны зніклі проста. І людзей рэальна гэта вельмі турбавала. І гэта і прывяло да таго, што працоўны рух не стаў тым рухавіком, які мог бы быць геймчэнджерам у гэтай сітуацыі.
Чаму ў цэлым рабочыя даволі пасіўныя? Ну, гэта звязана з тым, што ёсць пэўная руціна ў іх жыцці. Ёсць пэўны канвеер таго, што адбываецца. І людзі звыклыя да таго, што яны павінны штодня хадзіць на працу, у іх ёсць дастаткова зразумела акрэсленыя іх скоп задач, які не мяняецца збольшага вельмі доўга. І гэта людзі, якія больш такія кансерватыўныя і якія лічаць, што вось зараз добра і давайте не шукаць добра ад добра. Канешне, я зараз генералізую, абабщаю, гэта вельмі вялікая памылка ў сацыялогіі і статыстыцы, але калі намаляваць такі агульны партрэт беларускага працоўнага, то ён можа быць выглядаць вот так якраз такі. І я думаю, што гэта адна з прычын, якая магла да гэтага прывесці, чаму вось такая пасіўнасць ёсць. Ну і плюс гістарычна так склалася, што не адбылося вось гэтай перабудовы вытворчых адносінаў у Беларусі. Шмат хто з людзей насамрэч верыў і верыць у тое, што Лукашенко кажа пра то, што вось заводы галоўнае, іх трэба захаваць, ходзяць на гэтую працу за нейкі маленькі заробак, проста сводзячы канцы з канцамі, але яны не бачаць перспектывы. І гэта вельмі зручна ўладзе, трымаць чалавека на такім кароткім павадку, даваць нейкія магчымасці крэдітавацца, каб ён быў яшчэ больш залежны ад улады, ад сістэмы. Ну і гэта замкнуты круг, на жаль. А ты не думаеш, што, можа быць, проста іх збольшага ўсё задавальняе? Не думаю, таму што чалавек усё роўна хоча лепш, калі не для сябе, то для сваіх дзяцей, калі не для дзяцей, то для ўнукаў. Бездзенеж'е і такі паўрабскі стан існавання гэта не пра шчасце. Бо чалавек па прыродзе сваёй, ён мае патрэбу ў свабодзе. Ён мае патрэбу ў тым, каб развівацца, каб імкнуцца да чагосьці лепшага. Проста можна паглядзець на дзяцей працоўных. Яны такія ж самыя, як усе астатнія дзеці. Проста з часам іх забіваюць яму галовы розныя гэтыя патэрны, гэтыя ідэалагемы, і яны становяцца ўсё больш і больш падобныя там на людзей, якія проста вінцікі ў сістэме. Я зараз не хачу проста казаць менавіта пра працоўных, бо гэта троху абразліва менавіта для гэтых людзей. Я хачу проста так генералізаваць сітуацыю ў Беларусі, што шмат людзей у розных сістэмах, і ў адукацыі, і ў дзяржаўным сектары, якія жывуць проста па накатанай. Вось бацька ці маці мая так жыла, і я так буду жыць. Нічога тут не мяняецца. Не павінны. Такое, на жаль, ёсць, але гэта не пра задавальненне, гэта хутчэй пра тое, што чалавек не бачыць перспектывы і не разумее, якая яна можа быць. Ты ўжо казаў пра тое, што у цябе няма вышэйшай адукацыі скончанай, і ты не раз казаў пра тое, што яна, ў прынцыпе, не патрэбная. Чаму ты так лічыш? Мне не патрэбная. Я зноўку такі падкрэслю, што на сённяшні дзень мне не патрэбная адукацыя гэтая. Можа быць, праз 20 год, калі я сыйду з гэтай вось адскай кругаверці, я захачу нарэшце скончыць універсітэт, не ведаю, там пайду, напрыклад, на энолага, вывучуся рабіць віно і свалю адсюль куды-небудзь і буду сидзець у гарах і трымаць які-небудзь маленькі вінаграднік і пляваць на ўсё. Можа быць, так будзе. Але на сённяшні дзень мне гэта рэальна не патрэбна. Мне патрэбна пастаянная практыка, узмацненне маіх навыкаў, гэта хутчэй за ўсё пра soft skills, нейкія штукі, якія звязаныя з пастаяннай камунікацыяй з людзьмі, з нейкімі новымі ведамі, з разуменнем таго, як можа працаваць камунікацыя між людзьмі. І вось гэта для мяне зараз самае важнае. І таму я заклікаю тых людзей, якія адчуваюць сябе, што вось яны троху вне сістэмы, не пакутаваць і не мучыць нікога, ні сябе, ні настаўнікаў, ні бацькоў, калі там яны плацяць за вас. Проста прызнайце, што гэта не для вас. Не кожны павінны атрымаць вышэйшую адукацыю. Вельмі шмат людзей працуюць рукамі, не галавой, гэта таксама ніякай трагедыі ў гэтым няма. Я тут больш арыентуюся на заходняе грамадства, дзе вышэйшая адукацыя ёсць дастаткова не шмат каго. А ў Беларусі гэта быў такі фетиш. Што заўгодна, але каб коркі былі. Там мозырскі пет ці там гомельскі філфак, але корка павінна быць. Вось я ішоў па гэтым шляху пэўны час таксама, я тут гэтага не адмаўляю сабе, але потым проста зразумеў, што это не патрэбна рэальна. У рэальным жыцці гэта не прыдасца. Калешні, калі ты не ідзеш у сістэму, каб там стаць спачатку настаўнікам, потым завучым, потым дырэктарам, а хлопчык заўсёды стане дырэктарам, это таксама іншае пытанне пра то, як беларуская сістэма пабудаваная, то гэта табе рэальна не патрэбна. І я зноўку вяртаюся да сітуацыі. Гэта выбар кожнага і кожнай. Але вось у мяне такі выбар, у меня вось так в жыцці склалася. Ты працаваў толькі ў грамадскім сектары, то бок не ў бізнесе, не на заводзе. Чаму? 24 гады я в этой адскай кругаверці, это реально цэлае жыццё чалавека, але ў мяне былі перыяды, калі я працаваў яшчэ дзесьці. У меня быў вельмі кароткі перыяд, это быў 2003 год, калі у меня была кропка на рынку у Рэчыцы. Мы з маёй дзяўчынай гандлявалі там спачатку жаночым абуткам і адзеннем.
а потым касметыкай, парфюмерыяй. І з гэтых часоў, в прынцыпе, я троху разумеюся на гэтай ўсёй фігне, на ўсіх гэтых штуках, якія робяць людзей троху іншымі. Таму, напрыклад, калі мы там падчас здымак нейкіх робім мейкап, я збольшага разумею, што са мной робяць, чаму я мяняюся знешне. Гэта быў вельмі цікавы досвед, таму што я сам ездзіў на закупы і на Чаркізаўскі рынак, і на Індурскае шасэ у Гародні быў там рыначак такі аптовы. І ў Менску таксама было некалькі эксклюзіўных пастаўшчыкоў, якія там нейкія фарбы для валос ці штосьці такое нам пастаўлялі. Гэта цікавы быў досвед, так што я троху папрацаваў у гэтым. Некалькі зімаў за мной рынкавых, а тыя, хто стаялі ўзімку на рынку, разумеюць, што гэта за праца, як гэта выглядае. Это было прикольно. Можа быць, я бы і пайшоў бы далей па гэтым кірунку, але не склалася, таму што, гэта не зусім тое, чым можна было зарабляць, плюс там была сітуацыя, што мне было яшчэ не шмат гадоў. Это было там на межы паўналецця ці штосьці такое. І гэтая справа дастаткова хутка скончылася. Другая думка ў мяне была ў 2020-м, пасля таго, як скончыўся байкавід, я падумаў, што все, Стрыжак, ты заебался, сыходзь з гэтага ўсяго, трэба зарабіць грошай, бо жыццё ідзе, табе ўжо троху гадоў, у цябе ёсць пэўныя абавязальніцтвы, якія жыццё наклала на цябе да гэтага часу. Ты павінны думаць пра іншых людзей і трэба падзарабіць. І я ўжо, в прынцыпе, так прыдумаў, куды пайсці, бо 20-й год, я думаў, што сітуацыя будзе, канешне, зноў гвалт, бо людзі выйдуць, але што яна не будзе настолькі трагічнай, настолькі лёсавызначальнай і паваротнай, тому што ніхто ж не ведаў, што Пуцін з Лукашенка хутчэй за ўсё на той момант уже разумелі ўсё пра вайну. Гэтая спроба сысці кудысьці з грамадскага сектара просто пашла такім крахам, што я толькі падумаў пра гэта, толькі падумаў гэты бок, і нічога ўвогуле нават не склалася. А зараз я ўжо не ведаю, можна паспрабаваць выскачыць з усёй гэтай гісторыі, але гэта гісторыя з мяне не выскачыць. Куды з такім статусам, як мой, можна пайсці спакойна працаваць. Ж ні адзін бізнес не возьме, бо бізнес любіць спакойствие, цішыну, каб у чалавека быў нармальны бэкграунд, ніякіх там экстрэмісцкіх тэрарыстычных штук за плечыма. Не ведаю, я пра гэта не думаю, і я думаю, што бліжэйшыя реально 10-20 год я буду ў гэтай ўсёй движусы. А як там далей жыццё складзецца, хто яго ведае. Што табе даў той невялікі досвед працы на чалавечай працы? Чалавечай працы. Усё тое, што і на гэтай працы. Разуменне людзей, у першую чаргу. Таму што я вельмі чалавечны чалавек. Я заўсёды працую з людзьмі, у мне заўсёды вельмі шмат кантактаў, вельмі шмат розных спосабаў ўзаемадзеяння, уздзеяння на людзей. І чым больш ты з людзьмі камунікуеш, тым больш разумееш іх і сябе заадно, таму што ты ж таксама чалавек. Разумееш, што і да сябе таксама трэба ставіцца троху так з разуменнем, што ты можаш нейкія такія касякі натварыць, што проста все дрогнуць. І ёсць такое разуменне, што праца з людзьмі, яна вельмі моцна ўплывае на цябе на самога, і ты зробішся больш такім, ведаеш, шматгранным ці што ты не такі катэгарычны, што ты можаш зразумець іншага чалавека. Окей, можа быць, не прыняць ягоную пазіцыю, але прынамсі зразумець. І гэта дае вельмі шмат. Гэта дае прагноз. Самае дарагое, што зараз ёсць у свеце, гэта разуменне таго, што будзе далей. Хаця б прыблізнае. Адкуль прылеціць, умоўна кажучы, дзе тонка, дзе парвецца. І гэта самае вялікае дасягненне за гэтыя 24 гады маёй працы, што я больш-менш разумею, што рабіць у тых сітуацыях, калі шмат хто проста разгубліваецца і не ведае, куды бегчы. І гэта можа быць самы галоўны мой такі скіл і досвед. І гэта галоўны адказ на пытанне маіх хейтараў, чаму Стрыжак заўсёды там, дзе ідзе движуха. І вось 2015 года, як я пачаў займацца публічнымі грашыма, заўсёды там, дзе ёсць грошы. Это не я там, дзе ёсць грошы. Я просто разумею, што далей будзе, і што людзі хочуць, і як гэта ўсё будзе развівацца, і што для іх будзе істотна і важна. А я просто інструмент, такі як і грошы зрэшты. Грошы — это просто інструмент, які значна больш лёгкі ў дасягненні, значна менш рэдкі, значна менш каштоўны рэсурс, чым, напрыклад, чалавечыя ідэі, якія могуць рэалізавацца. Не кожная ідэя можа рэалізавацца. Як чалавечы імпэт штосьці мяняць, як вера ў салідарнасць адзін аднаго, гэтыя рэсурсы для мяне значна больш каштоўныя, чым сумы. Хто твои асноўныя хейтары?
Слухай, ёсць людзі, якія ненавідзяць мяне там, умоўна кажучы, з пачатку 2000-х, іх некалькі чалавек, але яны такія самыя адданыя, самыя шчырыя, самыя, ведаеш... Можешь назваць? Ну, гэта Кастусь Жуковскі, чалавек з Гомеля, хіба ён такі асноўны. Ну і нейкія людзі, якія там з ягонай тусоўкі. Нават зараз я табе прозвішча і не скажу, так вось ты меня троху зненацку застала врасплох. Але да, і вось ён такі хіба што асноўны генератар. А з новай генерацыі, з новых такіх людзей, якія ўжо пасля 20-га з'явіліся, то я думаю, што это Валер Цэпкала, вось такі ярка выражаны чалавек, які мяне хейціць. Як ты думаешь, чаму Валера Цэпкала так нераўнадушна ставіцца да цябе? Гэта можа быць адказ у выглядзе аднаго скрына. На BBC дзесьці 18 ці 20 жніўня, ў самым пачатку, у 20-м годзе выйшаў такі матэрыял, што вось там з'яўляюцца новыя структуры, новыя фонды, якія збіраюць дапамогу. І там быў такі скрын з дыяграмамі, не скрын, а дыяграма. Хто колькі сабраў грошай і як яны выдаткоўваюцца, караценька было напісана. Там было напісана, што фонд Валерый Цэпкала сабраў штосьці там каля 3,5 мільёнаў ці штосьці такое. Я потым табе дашлю, ты Я бачыла. Каб Валер Вільямович не казаў, што гэтага не было. Ну ты і бачыла тым больш, да. Як бы ён кажа, што не ведае, што гэта за дыяграма, адкуль яна ўзялася, але з гісторыі не выкрэсліш. Я так разумею, што гэта вельмі падобная на ягоную ініцыятыву пра збор абяцанняў пра арышт Лукашэнкі, што хутчэй за ўсё ніякіх грошай не было, тут не ідзе гутаркі пра крадзеж, але гэта вельмі добра ілюструе стаўленне чалавека да гэтага рэсурса. Мы ніколі не казалі больш ці менш, чым у нас ёсць, менавіта таму, што разумелі, што грошы гэта тое, ва што канвертуюцца эмоцыі чалавека. Калі чалавеку штосьці важна, калі яму на штосьці залежыць, ён задонаціць. Калі не, то не. І самае галоўнае, што праз гэты рэсурс можна штосьці памяняць у жыцці чалавека. Зразумела, што не шмат што, на жаль. Можна кампенсаваць штосьці, можна там дапамагчы неяк, але ты не можаш вернуць час, ты не можаш вернуць здароўе паўнавартасна гэтым усім, ты не можаш вернуць згубленыя магчымасці, якія, напрыклад, чалавек праз турму губляе. Вось. І таму я думаю, што проста залежыць ад стаўлення да грошай. Маё стаўленне да грошай выключна інструментальнае. Яны мяне не цікавяць як каштоўнасць, мяне цікавяць як магчымасць. І таму, калі я нешта пачынаю нейкую новую справу, я адразу раблю там такі чекінг прасторы. Ці гэта людзям важна, ці гэта істотна, ці яны хочуць гэтым займацца. А калі людзям гэта істотна, яны хочуць гэтым займацца, значыць, яны гатовы ўключацца ў гэта сваімі рэсурсамі. Часам, ідэямі, імпэтам і грашыма. А чаму у цябе так шмат ворагаў? Я не скажу, што ў мяне шмат ворагаў. У мяне ворагаў не больш, чым у любой публічнай асобы. Можа быць, яны проста тыя, хто ворагі, яны больш голасныя. Ведаеш, як гэта як у бізнесе, са 100% кліентаў у цябе ёсць там 10-20% незадаволеных, яны складаюць амаль 100% тых, хто голасна кажа пра твой брэнд. Ну і гэта таму падаецца, што там вось тут нехта прыляцеў, штосьці сказаў. Але збольшага значна больш людзей, якім мы дапамагаем, яны ўдзячныя, але, напрыклад, не робяць гэта публічна, не кажуць. Я спакойна да гэтага стаўлюся, таму што калі ты публічны, ты нешта робіш. Калі ты нешта робіш, ты прыцягваеш увагу. І, канешне ж, крытыку. І вельмі важна не закаснець у гэтай ўсёй сітуацыі так, што не ўспрымаць крытыку ўвогуле. Бо тут трэба ўмець адрозніць, гэта крытыка канструктыўная, ці гэта проста чарговы хейт. І вось гэта таксама трэба адрошчваць у сябе, і я над гэтым працую штодня. У тебя ёсць прэзідэнцкія амбіцыі? Я думаю, што ў новай Беларусі увогуле з прэзідэнтам трэба штосьці рабіць, як з пасадай. Не надта мне падабаецца ідэя таго, што ў нас будзе яшчэ адзін Лукашенко. Ну, гэта моя асабістая траўма, я думаю, што шмат у каго яна таксама ёсць. Таму я думаю, што хутчэй гэта будзе ісці гаворка пра нейкую парламенцкую рэспубліку, якая таксама у тым стане сённяшняга грамадства, якое ёсць у Беларусі, можа хутка ператварыцца в алігархічную, там ёсць шмат розных падводных камянёў, але ў любым выпадку я лічу, што больш людзей, якія прымаюць рашэнне, лепш, чым менш людзей, якія прымаюць рашэнні. Ну, бо гэта дэмакратыя, бо гэта магчымасць плюралізма думак, гэта магчымасць не выкінуць нікога з працэса, не прадавліваць гэтыя рашэнні. І я б, можа быць, бачу сябе ва ўладзе ў Новай Беларусі, але гэта дакладна не нешта кшталту прэзідэнцкай штукі. Гэта можа быць нейкая праца ў камандзе, якая будзе займацца прыцягненнем інвестыцый ў краіну. Это не абавязкова пра грошы, гэта пра тое, каб вернуць мазгі ў першую чаргу, каб вернуць ідэі,
каб вярнуць бізнесы, каб прыцягнуць іх, каб яны развівалі эканоміку, альбо там, не ведаю, схадзіць, паспрабаваць папрацаваць у парламенце над законапраектамі над нейкімі. Але гэта дакладна не пра тое, што там адзін кіруючы, як перст, як, не ведаю, памазанік Божы. Не, гэта дакладна быць не павінна. Так што палітычныя амбіцыі я маю, але на сённяшнім этапе развіцця грамадства і сітуацыі гістарычнай я не бачу для гэтага рэалізацыі. А я займаюся толькі тым, што можа быць рэалізавана і той, што мне асабіста цікава. А што б ты мог прыўнесці ў палітыку? Слухай, ну, дакладна свой досвед, перамоўны досвед сістэмы стварэння салідарнасці, нейкіх такіх агульных каштоўнасцяў, бо я, трэба прыгадаць першы раз за гэта інтэрв'ю, што я яшчэ праваабаронца. Вось, для мяне гэта вельмі важна. І прынцып вось гэтага роўнага ўдзелу, прынцып роўнасці людзей і дэмакраты, ён для мяне вельмі важны. Таму я думаю, што вось гэтыя такія штукі, яны былі бы карысныя ва ўсім гэтым працэсе. І свой досвед, які я атрымаў у камунікацыі і працы з заходнімі партнёрамі, у першую чаргу мадэлі паводзіна, у першую чаргу то, як павінна працаваць все так, каб яно не развалівалася з-за таго, што все разасраліся. Бо, ну, як бы мы бачым прыклады, што нягледзячы на розныя там катаклізмы, розныя складаныя сітуацыі, Байсол жыве ўжо 4 гады у вельмі таксічных абставінах, з вельмі высокім супрадзеяннем уладаў, з хейтам таксама, але жыве. Байкавіт быў іншай структурай, якую мы таксама стварылі, і вельмі добра яна прапрацавала. І як бы ёсць досвед пэўны. Стварэння працэсаў, стварэння умоваў для таго, каб каманды развіваліся. Вось гэтыя штукі, я думаю, у першую чаргу я бы і прыносіў бы ў беларускую палітыку. Бліц, рэчыцкая ці альварыя? Лідская. Халаднік ці боршч? Халаднік. Чаму? Ну, таму што я вельмі гарачы чалавек па жыцці. Мне заўсёды горача, нават узімку, таму я люблю штосьці халадненькае, вот таму халаднік. Іван Меліш ці Васіль Быкаў? Васіль Быкаў. Што ягонае ты параеш? Сотнікаў, безумоўна, гэта для мяне такая притча вельмі пра тое, як чалавек бывае сябе паводзіць на вайне. Знак беды, аблава, шмат розных добрых рэчаў, прычым як хтосьці там дастаткова з'едліва пажартаваў, што позні Быкаў пісаў творы, в якіх героі тыя, хто былі антыгероямі ў яго ранніх творах. Быкаў увогуле вельмі цікавая персона для нас, і вось я для сябе паставіў задачу пачытаць ягоную аўтабіяграфію. Кажуць, яна такая дастаткова самакрытычная. Мне цікава паглядзець, што ён там пра сябе напісаў. На жаль, яшчэ пакуль не прачытаў. Сырскі ці Залужны? Залужны. Патлумач. Таму што Залужны чалавек, якога вельмі добра асабіста ведаюць мае сябры ва ўкраіне, з якімі я працую шчыльна. Я разумею, што гэта чалавек, які атрымаў адукацыю ўжо не ў савецкай школе, ён не савецкі генерал, і ён адзін з тых людзей, які прыклад таго падыхода, які мне вельмі імпануе. Калі штосьці забаронена, штосьці супраць цябе, але ты ўпэўнены ў сваёй праваце, ты можаш зрабіць нейкую падрыхтоўку да того піздзіца, які абсолютно немінучы, калі ты яго бачыш і разумееш. Ён так і зрабіў, і дзякуючы яму адзін з чалавек, які, дзякуючы кому Кіеў не паў. Наконт Сырскага я не блізка знаёмы з ім, але з таго, што я і мае знаёмыя не блізка з ім знаёмы, але з таго, што я пра яго ведаю, ён больш такі функцыянальны чалавек. Ён пра тое, каб выканаць загад, чым прыдумаць нешта вось такое стратэгічна новае. Ну, прынамсі, тое, што пра яго я чуў. Трамп ці Байден? Тут, калі галоўная дэмакратыя свету звялася да выбара паміж 78-гадовым, 81-гадовым двумя, можа быць, і класнымі ў чымсьці чувакамі, штосьці там не так. Як бы дзе 40, 50, 60-гадовыя палітыкі, якія, ну, там значна больш маюць імпэту, значна больш маюць шыраты нейкіх меркаванняў, якія рэальна могуць яшчэ вельмі шмат чаго зрабіць, чаму яны не ідуць у палітыку ў ЗША? Вось гэта самае галоўнае пытанне. Таму як бы я вельмі так, не ведаю, з сумам гляджу на гэтыя выбары праз тое, што гэта, канешне, выбар, і мне Байден бліжэй, чым Трамп, чыста па палітычных ягоных поглядах, але я разумею, што гэта нейкая сістэмная праблема, што ў ЗША не вырасла новая генерацыя палітыкаў, якая б зараз магла бы абсалютна спакойна бросіць выклік гэтым двум людзям старэйшага ўзросту, хаця, безумоўна, там яны ёсць, але чамусьці вось так. Ці выяўлялі вы ў Байсоле агентаў?
У нас было некалькі сітуацый, хіба можа быць нават такая адна, якая вось прямо такая была вельмі цікавая і вартая таго, каб яе ўпамянуць, гэта Светлана Галуза, але там хутчэй не пра агенцтва, не пра агентуру у разуменні Зенона Пазняка, а гэта хутчэй пра тое, што чалавек па-іншаму сабе ўяўляў усе гэтыя працэсы. Ну і плюс там дастаткова складаная сітуацыя была з узаемаадносінамі з пэўнымі літоўскімі дзеячамі мясцовымі. І склалася так, як склалася. Але гэта дакладна не пра агентуру. І тыя людзі, з якімі мы працавалі і працуем, канешне, ніхто не можа быць на 100% упэўнены, але тое, што адбываецца і адбывалася, кажа пра тое, што ў нас унутры няма людзей, якія працавалі б на спецслужбы мэтаскіравана. Я хочу больше распытаць пра Галузу. Галуза як супрацоўніца савецкай Беларусі, прапагандысцкага СМІ, і незадоўга да таго, як прыйсці ў Байсол, яна яшчэ як бы працавала там, то бок працавала на рэжым. Як яна апынулася ў Байсоле? Прыблізна так жа, як апынуліся ўсе людзі, якія выйшлі з сістэмы БТ у Стачкамах, як апынулася Луцкіна, як апынуліся яшчэ шмат хто з сістэмы, якія проста выйшлі з яе. Я не магу гарантаваць, што у Светланы былі такія ж самыя думкі, калі яна ішла працаваць да нас, але проста ўяві сабе сітуацыю. Гэта быў 20-й год, калі ўсё вельмі стыхійна фармавалася. Як сфармаваліся стыхійна Стачкамы, так стыхійна фармаваліся і структуры дапамогі. Так стыхійна фармавалася новая прапаганда. З'яўляліся новыя імёны, з'яўляліся новыя людзі. Па той бок барыкад тое ж самае адбывалася. Калі ты нешта робіш хутка, калі ў цябе ёсць патрэба зрабіць працэс эфектыўным у вельмі кароткі час, ты заўсёды маеш значную большую рызыку на памылку, у тым ліку і ў кадрах. Таму што у цябе няма дастаткова часу на верыфікацыю. Але мой досвед паказвае, што выйгрываюць тыя сістэмы, якія робяць стаўку на тое, каб стаць на хвалю. Зразумела, што ты можаш зваліцца з гэтай дошкі, там, паламаць рукі-ногі, і цябе можа акула сажраць, усё што заўгодна. Але гэта рызыкі, на якія ты свядома ідзеш для таго, каб нешта зрабіць. І вось у розных сітуацыях я, калі паставіць два варыянта, ці там спакойненька, асцярожненька, акуратненька, ці вось эгэгэй, то калі ідзе двіж, і калі адчуваю гэты двіж, то я хутчэй вазьму другое. Не гледзячы на тое, што гэта значна больш рызыкоўна. Потым, калі ты ўжо выбудоўваеш сістэму, я звяртаюся да першай мадэлі хутчэй, больш асцярожнай, больш паслядоўна верыфікаваць, абараняцца, ўсё такое. Але ж я разумею, што ў моманце твой візаві, твой супраціўнік, ён таксама абмежаваны часам і абмежаваны наборам інструментарыя, які ён можа выкарыстаць у гэты момант. Ён не сверхсільны, ён не супермен, ён такі ж самы, як ты чалавек, у такой жа самай сітуацыі, з такой жа колькасцю гадзін у сутках і таксама у сітуацыі, калі ўсё памянялася. Бо для лукашыстаў таксама сістэма цалкам тады абнавілася, і яна перастала быць стабільнай, як была. Вось у такіх момантах ты заўсёды ідзеш на такія рызыкі. Я іду заўсёды на такія рызыкі, гэта маё такое крэда. І ясна, што заўсёды ёсць плата за гэта. І тыя сітуацыі, якія мы трапілі з-за гэтага, яны, канешне, былі складанымі, але мы з іх выйшлі. І Светлана нанесла, канешне, шкоду гэтай ўсёй сітуацыі, але не крытычную. Яна не разбурыла нічога да такой ступені, каб все разышліся, там, плюнулі і кінулі справу. Няўжо ў тваім атачэнні знайшлося больш даверанай асобы, якой бы ты мог даверыць там прыватныя перапіскі? Ну, гэта даволі адчувальная інфармацыя. Конечно. Шмат чаго было вельмі адчувальнага, шмат чаго было вельмі важнага, і на шмат якіх пазіцый і роляў прыйшлі новыя людзі, цалкам новыя людзі. Перапіскі гэта толькі адна з частак. Я вельмі рады, што яна прыйшла на маю асабістую перапіску, а не прыйшла, напрыклад, на вядзенне базаў тых, хто атрымаў дапамогу ці прынёс дапамогу. Гэта было б значна больш адчувальным. Тое, што выклалі нейкія мае там асабістыя думкі, я неяк па-іншаму стаў выглядаць у вачах людзей, гэта, канешне, рэпутацыйныя страты, але яны значна меншыя, чым, напрыклад, небяспека, якой маглі быць падвергнутыя людзі ўнутры Беларусі. А чаму ты загадзя не папярэдзіў людзей, што цяпер тваю прыватную перапіску чытае іншы чалавек? Амаль ва ўсіх ліставаннях, якія адбываліся ў той момант, яна папярэджвала. То есть першае ліставанне... Асноўнае, што запад чалавека прыходзіць? Так, запад прыходзіць, яна кажа... Многія б не пісалі, калі б ведалі, што там не ты. Запад чалавека прыходзіць, і адразу ідзе адказ. Я такая-то асістент. Ну так мы пабудавалі. Але запад ужо адпраўлены. Адпаведна, інфармацыя, калі, напрыклад, яна супрацоўнічала з КДБ, ужо как бы пайшла, што звярнуўся чалавек, напрыклад, знутры Беларусі. Гэта 20-й Ён год. хоча там
таго. Троху по-іншаму ўсё выглядала. Людзі не думалі пра такія катэгорыі ўвогуле. Мы былі ўпэўнены, што перамога там будзе праз паўгады. Окей, не мы. Людзі збольшага былі ўпэўненыя ў гэтым. І не было яшчэ такой вось сістэмы татальнага страху і татальнага вось недаверу і адчування, што нібыта спецслужбы всесільныя. Тады троху па-іншаму ўсё выглядала. Людзі не настолькі думалі пра тое, што гэта пра КДБ, яны абсалютна спакойна там данацілі праз Facebook той же самы. Ніхто нават не думаў, што гэта ўсё будзе так пераследавацца. І гэта была іншая сітуацыя. Мы зараз з табой спрабуем размаўляць пра падзеі 2020 году праз лінзу 24-го. Рэфлексаваць гэта. Ну, канешне, але рэфлексаваць трэба, спасылаючыся на тое, што было тады, і як ты тады себе адчуваў, і грамадства, што тады адчувала. Сітуацыя была троху іншай, значна іншай. І таму, вось, калі мы кажам зараз, яны ж там вось КДБ і ўсё астатняе, ну, тады не да канца было зразумела, за каго КДБ, разумееш? Тады сыходзілі людзі, тады вон сыходзілі падпалкоўнікі з Губасіка. А ты думаеш, што яна была агентка КДБ, ці Не ўсё ж думаю. такі... Я не думаю, што это пра агентуру. Я думаю, што гэта хутчэй пра нейкую такую спецыфіку асабістасці, калі можна так сказаць. Вось. Таму што збольшага тое, што выйшла ў паблік, яно тычылася нейкіх сітуацый там з працэдурай выплат, з нейкімі момантамі, якія яна палічыла несправядлівымі ці штосьці такое. Зразумела, што ўся сістэма толькі будавалася і шмат што выклікала шмат пытанняў. Але вось толькі ў яе так выйшла, што яна вырашыла вынесці гэта ўсё на паблік. Ці рабіла яна гэта спецыяльна, я не ведаю. Я ведаю, што яе асабістая гісторыя вельмі трагічная. І нават калі яна там хацела нешта зрабіць дрэннае, я троху веру ў кармічныя розныя штукі. І калі гэта з-за гэтага, то ну, вось яно ўсё і склалася. А калі хвароба яе напаткала праз нешта іншае, ну, я стараюся, ведаеш, не радавацца нейкім сітуацыям, якія здараюцца з людзьмі, якія хацелі мне зрабіць дрэнна, таму што я разумею, што гэта не мая зона контроля. Я не адказваю за гэта. Мая рэакцыя павінна быць дастаткова спакойнай у гэтых сітуацыях. Здарылася і здарылася. Працуем далей. Колькі чалавек пацярпелі з-за таго, што так адбылося з галузай? Я? Адзін. Гэта хіба галоўная рэпутацыйная рызыка была. Часткова была сітуацыя з інфармацыяй пра дапамогу байхэлпаўскую, якая ішла праз Судаленка. Яна легла ў крымінальную справу, але не была адзінай прычынай гэтай крымінальнай справы. Ну, што яшчэ там было? Я не магу прыгадаць, каб там рэальна былі нейкія арышты ці штосьці такое з-за гэтага ўсяго. Прынамсі, у моманце і ў бліжэйшы час пасля гэтых падзеяў яны не прасочваюцца як такі ланцужок падзеяў. Таму складана зараз у 24-м годзе казаць, якая была такая вось фактычная небяспека ад яе дзеянняў. Галоўная небяспека была менавіта рэпутацыйная. Вось. І хіба так. Ці адчуваеш ты нейкую асабістую адказнасць за гэты кейс? Я адчуваю асабістую адказнасць за ўсё, што адбываецца з-за таго, што я штосьці прыдумаў, штосьці людзям сказаў, да чагосьці заклікаў. Але я заўсёды думаю і з іншага боку, што окей, гэтая думка ўзнікла ў цябе ў галаве, і ты яе трансліраваў. Але іншы чалавек заўсёды сам прымае рашэнне, і ён адказны за сваё рашэнне. І гэта вельмі важна ва ўмовах беларускага такога, ведаеш, гістарычнага патэрналізма увесь час і сабе самому казаць, што ты адказваеш за свае ўласныя ўчынкі. Іншы чалавек адказвае за свае ўласныя ўчынкі. Ты не можаш браць на сябе адказнасць цалкам, калі гэта дарослы дзеяздольны чалавек, які не з'яўляецца там, ну, пад тваей апекай, вызначанай судом. Гэта асобная абсалютна персона. І тое, што яна зрабіла, ці тое, што там зрабілі іншыя людзі, ці тое, што там здарылася пасля таго, як ты штосьці сказаў, гэта не з'яўляецца тваёй наўпроставай адказнасцю. Ясна, што ёсць пэўная адказнасць цябе як грамадскага дзеяча, ці, напрыклад, як палітык мае адказнасць. Што ён прыняў рашэнне, аддаў загад, пайшлі людзі, загінулі там, ці штосьці там здарылася. Так? Гэта функцыя. Але ў сітуацыі 2020 года у нас не было ўлады ў класічным разуменні, бо ўлада заўсёды гэта інструмент прымуса.
Мы не маглі нікога прымусіць штосьці зрабіць донат, выйсці на вуліцу, не ведаю, там яшчэ што-небудзь зрабіць. Гэта быў заклік, які чалавек можа падтрымаць, а можа не падтрымаць. Таму тут асабістая адказнасць яна абмежаваная. Хаця, канешне, ніхто не адмаўляе, прынамсі я не адмаўляю ў тым, што тыя метады, якія мы тады абіралі, яны прапаноўваліся грамадству. Не факт, што грамадства магло прапанаваць штосьці іншае, але я магу дакладна казаць, што на той момант, калі мы штосьці рабілі, гэта было лепшае з горшых рашэнняў, якое можна было выбраць. Бо спецыфіка нашай працы ў тым, што ты не выбіраеш паміж добрым і дрэнным, ты выбіраеш паміж горшым і яшчэ горшым. І галоўнае, вось гэтыя нюансы вызначыць і выбраць тое, што мае меншыя рызыкі і меншыя страты. Хто цяпер адказны за твою перапіску? За мою перапіску адказны толькі я. Што ты ўвогуле вынес з той гісторыі для сябе? Што змяніў? Все тое ж. Людзі розныя, людзі могуць зрабіць самыя розныя рэчы. І калі ў цябе там ёсць нейкая рамантызацыя кагосьці, ну проста кінь дурное. Чалавек зробіць тое, што ён зробіць, а вялікая верагоднасць, як мінімум 50%, што ён зробіць штосьці недобрае в адносінах да цябе. У мяне не стала менш даверу да людзей. Мне чарговы раз жыццё паказала, што можа адбыцца з тымі людзьмі, каму ты давяраеш. Просто будь да гэтага гатовы. Я для сябе прыняў рашэнне, што вось як мінімум гэтую рызыку я павінны выкрэсліць, бо яна надта вялікая. І таму всю сваю асабістую перапіску я менеджеру сам. А калі нам трэба прыняць, напрыклад, нейкую вялікую колькасць заявак ці чагосьці такога, то гэта па-іншаму менеджерыцца не так, як гэта было ў 20-м. Гэта просто такі досвед, урок на будучыню. Ці рабілі вы аўдыт? Аўдыт. Гэта такое слово, ты ведаеш, яно выглядае як чырвоная ануча шмат для каго, але калі пачаць разбірацца з тым, што ж такое аўдыт, то ты ўсё роўна ўпіраешся ў сітуацыю даверу ці недаверу. Бо аўдыт можа быць праведзены фінансавы, а можа быць праведзены дзейнасны, арганізацыйна-дзейнасны. Калі мы кажам пра фінансавы, то фактычна такая праверка і такае удаставеренне правільнасці нашых грашовых разлікаў, ён адбываецца амаль штогод праз розныя працэдуры. Напрыклад, мы штогод здаем нашу справаздачу ў Літоўскую рэспубліку, у падатковую, і яны глядзяць на тое, каб усё там было добра, і пасля гэтага ідзе апру, і ўсё нармальна. Значыцца, калі мы кажам пра дзейнасны аўдыт, то вось гэтая штука значна больш складаная, таму што трэба будзе тады разбіраць, ці слушна было ў 20-м годзе падтрымліваць тачкамы, ці слушна было там, не ведаю, укладацца ў дапамогу былым міліцыянтам, які выходзілі з сістэмы. І гэта ўжо зусім іншага парядку рэчы. Яны не вырашаюцца аўдытам, яны вырашаюцца грамадскім кансэнсусам, ці гэта было ок, ці гэта было не ок. Таму, калі мы раздзелім гэтыя два моманты, гэтыя два трэкі, то тады ты атрымліваеш, што па грашох у Байсоле ўсё ок, а па дзейнасці гэта залежыць ад таго, як чалавек успрымае гэтую дзейнасць. І ёсць заўсёды магчымасць альбо данаціць, альбо не данаціць на тыя ці іншыя рэчы, якія мы робім. Давяраць альбо не давяраць, хейціць альбо не хейціць. Так што я думаю, што для нас пытанне аўдыта гэта больш тэхналагічнае пытанне, якое будзе нам патрэбна, калі мы будзем ісці на нейкія больш сур'ёзныя адносіны з еўразвязам, калі будзем працаваць наўпрост з больш высокімі інстытуцыйнымі фондамі, якія патрабуюць гэта вось як проста чек-лісце адзін з пунктаў. Няма такой у нас патрэбы, каб вось рабіць яго менавіта сёння, праз нешта там, што хтосьці патрабуе. Не, ёсць патрабаванне закона Літоўскай рэспублікі, у якой мы зарэгістраваны, і ёсць патрабаванне быць справаздачнымі адкрытымі ў сваёй дзейнасці перад грамадствам, якое данаціць. І абодва гэтых пункта яны ў прынцыпе закрытыя. Так што для мяне гэтае пытанне не надта актуальнае. Які ў цябе заробак? У мяне заробак каля 3000 еўра. Якая у тебя маёмасць з'явілася за час, пакуль ты ў эміграцыі? У мяне ёсць кампутер, у мяне ёсць здымная кватэра, у якой я жыву. Гэта не маёмасць, але тыя магчымасці, якія ў мяне ёсць. Я падумваю на тое, каб ісці давучыцца такі на правы, тому што я зламаў пазваночнік і не паспеў здаць на правы. Я умею вадзіць і вадзіў машыну, збольшага на Донбасе я вадзіў машыну, там неважна, ці ёсць цябе правы. Але няма пакуль, таму машыны таксама няма. Так што збольшага у мяне нічога не было і нічога не з'явілася, акрамя, можа быць, сівых валасоў ад гэтай працы. Няма ніякай маёмасці ні ў Беларусі, ні за мяжой. За свае там 39 год я нічога не зарабіў збольшага. Найбуйнейшая сума грошай, якой табе даводзілася распараджацца? Найбуйнейшая?
Як кіраўніку? Як кіраўніку. Ну, я думаю, што гэта мільён плюс. Мы збіралі дастаткова шмат грошай, і агулам за ўвесь гэты тэрмін каля 10 мільёнаў прайшло праз байсол, так што вось думаю, што 10 мільёнаў гэта тое, што цалкам чым прыходзілася распараджацца. Хто кантралюе байсол і тыя сумы, якімі вы аперуеце? У байсола заснавальнік, яго завуць Андрэй Стрыжак, і ён з'яўляецца той асобай, якая кіруе гэтай структурай. І як бы калі адказваць так на пытанне, то хто кантралюе байсол, яго кантралюю я на прынцыпах дэмакратычнай арганізацыі, бо ўсе людзі, якія працуюць у байсоле, яны ўдзельнічаюць у унутраных працэдурных справах. Я не магу прыняць, напрыклад, адзіна асобнае рашэнне адносна таго, што там вось адкрываем новы кірунак, ці закрываем стары кірунак, ці я не магу прыйсці да нейкага ліда кірунка і сказаць, будзеш рабіць вось так. Не таму, што я не магу. Фактычна магу, але я гэтага не раблю ніколі, таму што гэта неэфектыўна. Адзінасобнае кіраванне, яно неэфектыўна. Таму вось ёсць гэтыя дэмакратычныя сістэмы, якія ёсць унутры структуры. Але калі казаць пра той, хто мае канчатковую адказнасць і канчатковую гэтую всю гісторыю кантралюе, гэта я. Калі ты працуеш у дабрачыннасці, то ці дапушчальна табе мець, напрыклад, дарагое аўто, ці адпачываць на Мальдзівах? Слухай, ну гэта залежыць ад таго, што прымальнае, што непрымальнае для грамадства, у якім ты працуеш у дабрачыннасці. Для беларускага грамадства што прымае? Беларускае грамадства дастаткова кансерватыўнае і мала што прымае. Яно ўвогуле не надта любіць нейкую дэманстратыўную, паказную раскошу. У цэлым. Я не лічу, што гэта дрэнна, дарэчы. Мне гэта больш-менш імпануе, што як бы, калі людзі там спрымаюць усіх больш-менш роўнымі. Канешне, роўнасць яна розная. Камусьці роўнасць гэта мець магчымасць кожны дзень хлеб з маслам есці, а камусьці там мець 2-3 адпачынкі ў год. І ў гэтым, канешне, ёсць пытанне і выклік. Але заўсёды, калі ты працуеш у дабрачыннасці, ты павінны разумець. Ты можаш рабіць усё, што заўгодна, увогуле. Але разумееш, што ўсё, што ты робіш, яно адбіваецца на рэпутацыі тваёй, на рэпутацыі фонда, і гэта заўсёды рызыкі. Таму простае пытанне на гэты адказ такі, што рабі, што хочаш, все дапушчальна, але ўсё мае свае наступствы. А табе за штосьці прылятала ад людзей, там, не знаю, за фота з Нью-Йорка ці яшчэ штось? Не, хіба не. Я не магу прыгадаць такога, чтобы менавіта вось прылятала. Ну, прылятае такія стандартныя гэтыя гэбэшныя закіды, што, мол, ты змагар там вось і шачыш, і моеш нейкія там прыбіральні, а ён у адпачынак паехаў. Ну, это троху разлічана хутчэй на тых людзей, якія ўнутры Беларусі, якія яшчэ да таго ж вераць прапагандзе, бо ўсе ведаюць, як тут працуе. Што калі ты мыеш прыбіральні, то ты, ў прынцыпе, нават калі мыеш прыбіральні, ты можаш сабе дазволіць нейкі адпачынак, бо можна знайсці нейкія бюджэтныя варыянты і злётаць у адпачынак нават мойшчыку прыбіральню. Так што такога хейта не было, ну, бо мне няма чаго дэманстраваць асабліва такога. Калі там ты ж самыя фоткі з Нью-Йорка, то я ж пішу, што гэта ў межах праграмы, якая фінансаваная дзярждэпам. Тут няма нічога сакрэтнага, яны самі пра гэта кажуць, што это група беларусаў, якія паехалі там глядзець, як ЗША устроены. Це ж не то, що я там сам плачу за гэтыя гатэлі ці штосьці такое. Так што не было такога. Ці быў калісьці ў моманце, каб усё кінуць, усіх паслаць, як бы заняцца сваім жыццём? Штодня. А потым я прыгадваю, што няма ніякага майго ўласнага жыцця. Што маё жыццё гэтая справа. І кідаць асабліва тут няма чаго. Это не то, што я там такі нестабільны, што я штодня сябе прымушаю, але проста у любога нармальнага чалавека, калі ты лезеш у нейкую штуку, якая цябе можа забіць, размажыць, размазаць, ёсць пэўнае нежаданне гэта рабіць. Але я раблю гэта штодня, таму што я ведаю, як працаваць у гэтых умовах. Я ведаю, як псіхалагічна сябе абараніць. Я ведаю, як працаваць з іншымі людзьмі так, каб яны таксама былі абароненыя. І разумею, што на гэтым я на сваім месцы. Я раблю тое, што патрэбна людзям, і тое, што я павінны рабіць, і гэта мяне зараджае энергіяй, і ў выніку мне падабаецца тое, што я раблю. У спісе ворагаў лукашэнкаўцаў ты на якім месцы? Я думаю, што ў 10 дакладна ўваходжу, а як бы з павагі да сваіх калегаў па цэху я ніколі не ранжырую гэтую 10. Твой самы вялікі страх? Я баюся павукоў. Адзінае, чаго я баюся ў гэтым жыцці. Толькі павукоў. Я арахнафоб. І зараз гэта запішуць нашы прыўкрасныя сябры КДБшнікі і будуць мне падсылаць, я не ведаю, там павукоў у скрынях. Не, так гэта не працуе. Гэта мой асабісты страх, а ў жыцці я хіба не баюсь нічога, таму што страх у маім разуменні гэта тое, з чым трэба працаваць і тое, што можна разбіць і дасегменціраваць на розныя элементы, і ў выніку ён робіцца не страшным. Прынамсі так я працую з нейкімі новымі выклікамі, якія могуць выклікаць у мяне нейкія такія незразумелыя пачуцці. А заўсёды рэфлексіруй. Байсол прымае шмат донатаў, у тым ліку ад бізнесу. Ці быў хтосьці з бізнесоўцаў, ад чыіх грошай вы адмовіліся?
У нас была сітуацыя з апсітам, але тут трэба троху раскрыць момант, што значыцца ў нас. Доўгі час Байсол існаваў, ён і зараз існуе, як брэнд і як юрыдычныя асобы. І вось у нас было две юрыдычныя асобы, нідерландская і літоўская. І ў пэўны час так сталася, што адзін з людзей, з якім мы пачыналі нашу працу разам, гэта быў Лихачевскі Ярослав, ён вырашыў, што будзе рабіць свой уласны трэк. І мы так пастанавілі, што каб не дапускаць нейкіх гэтых класічных беларускіх бульбасрачай, мы не будзем рабіць гэтую сітуацыю надта публічна, ён проста спакойна будзе займацца сваімі справамі пад нідерландскім брэндам і ўсё. І вось там была сітуацыя, што мы пэўны час камунікавалі яшчэ разам, потым мы разышліся цалкам, мы пайшлі ў сваім трэкам, грошы свае, і там грошы свае. І вось там была сітуацыя, што гэтыя грошы, яны якраз прымаліся рашэнне прымаць іх туды той каманды, не нашай каманды. І вось гэта быў момант такі, можа быць, троху складаны, але як заўсёды ён навучыў. Таму што можа быць, чаго не можа быць, як лепш рабіць, як не рабіць. Што калі ты працуеш менавіта з донатамі буйнымі, то, ну, слухай, ужо маеш магчымасць праверыць чалавека. Гэта не той, што там 20-150 еўра хтосьці кінуў. Калі гутарка ідзе пра буйныя сумы, то ты заўсёды павінен разумець, ад каго яны прыйшлі. Калі гэта не проста кінута табе на рахунак. От без всяких, там, напрыклад, праз Stripe можна кінуць грошы з карткі такім чынам, што картка будзе нават ананімізавана, і ты не будзеш ведаць, хто гэта зрабіў. Але вось калі ідзе гутарка менавіта пра бізнесы, то тут трэба быць дастаткова асцярожным, таму што бізнесмены часта бываюць вельмі добрыя, класныя людзі, якія шчырыя, адкрытыя і ўсё такое. Але часам бывае так, што бізнес все-таки мае свае інтарэсы, і ты можаш трапіць у пэўную залежнасць ад гэтых інтарэсаў. І вельмі важна прагаварыць на беразе, што вось это донат. А тут інтарэсы, яны не звязаныя. Калі так, то ідзем далей, калі не, то не ідзем далей. Так што з бізнесам я вельмі шчыры, адкрыты і кажу адразу на беразе, як можа быць, а як не можа быць. Ці былі алігархі, якія патрабавалі зняццё санкцый узамен за донат? Ну, прасілі. Слухай, ну шмат што кажуць пра тое, што нібыта такія алігархі ёсць, што яны дзесьці там да кагосьці падыходзяць. Я чакаю, калі да мяне падаюць, проста цікава паглядзець, што это будзе, як людзі будуць, што прапаноўваць будуць, колькі гэта каштуе, бо гэта цікава. Але мы дакладна не будзем такім займацца, таму што не мы гэтыя санкцыі накладаем, таму што як бы гэта робіць Еўразвяз, Еўразвяз сам вырашае, як гэта ўсё будзе выглядаць. Ну і я думаю, што і гэтыя алігархі таксама гэта разумеюць, і гэта адна з прычынаў, чаму да мяне яшчэ ніхто ніколі не дайшоў. Бо яны разумеюць, што я не лицо, прымаючае рашэнне ў гэтай сітуацыі. Але я таксама чуў шмат такіх плётак, такіх чутак, што нібыта да кагосьці прыходзілі, штосьці прапаноўвалі. Не магу сказаць, што я ведаю пра такія выпадкі, я ведаю не больш, чым ты зараз, калі ты пытаеш мяне. Калі б да цябе прыйшоў чыж з $1 000 000, ты б узяў? Слухай, ну, каб я зняў санкцыі з яго? Не, просто... Калі прыходзіць чыж з $1 000 000. Гэта цікавае пытанне, таму што ён нібыта там троху рэпрэсаваны зараз, але ну ясна, што не рэпрэсаваны. Я думаю, што хутчэй за ўсё гэтае пытанне бы абмяркоўвалася дастаткова шырокім колам нашай каманды, і я прагназую, што рашэнне было б не хутчэй, таму што гэта рэпутацыйныя рызыкі, рэпутацыйныя страты. А палітвязні ці не важней? Разумееш як, калі ты можаш адным грашовым траншам разваліць всю сістэму салідарнасці, то нахер такія грошы. Ну, правда, грошы не самы рэдкі рэсурс. Ясна, што ты можаш там збіраць іх цэлы год альбо адзін дзень, але вынік будзе той же самы. Вось яны ў цябе ёсць, ты іх выдаткаваў, і іх у цябе няма. А калі ты возьмеш нейкія такія грошы, якія абрэжуць абсалютна ўсе іншыя грошы, то ты іх адзін раз патраціш, і ўсё. І потым ты не можаш працаваць па сваёй прафесіі. А які крытэрыі вось ты бачыш паміж тымі грашыма, якія ты гатовы ўзяць, і тымі, якія ўжо як бы не? Я думаю, што самы галоўны крытэр гэта тое, што дабрачыннасць як такая, донат як такой, гэта нешта некампенсуемае, не тое, што несе наўпроставы бенефіт для чалавека, які гэтыя сродкі перадае. Гэта не нейкая спроба штосьці купіць, ці там, не ведаю, замазаць нейкія там свае грэшкі, вось нешта такое. І калі я адчуваю, што адбываецца вось такі працэс, што чалавек прыйшоў з такім вось жаданнем... Нават калі ён не прагаворвае адкрыта. Слухай, ну ёсць бэкграунд-чек, ёсць чуйка. Я троху пажыў і пагутарыў з людзьмі і разумею, што можа быць у галаве ў чалавека, як ён выглядае і што ім можа кіраваць.
А шмат чаго за гэтыя 4 гады таксама дадатковага новага ў мяне з'явілася ў маіх разуменні людзей. Таму я думаю, што я б все-таки распазнаў бы, што ў чалавека можа быць нешта такое на думцы. Ну і зноўку такі, гэта пытанне такое, калі чалавек прыходзіць з мільёнам ці там з 50 тысячамі ці з сотняй, то ты разумееш, чаму ён да цябе прыйшоў, бо гэта вялікія сумы. У нас былі такія людзі, якія прыходзілі з вялікімі сумамі і з якімі супраца склалася. Я просто разумею іх матыў. Пакуль у нас матыў не супадзе, я не гатовы займацца такімі рэчамі. Ну, праўда, это вельмі вялікія рызыкі. Твоё меркаванне, ці кожны бізнес у Беларусі таксічны? Не, безумоўна, не. Я ўвогуле бы думаў пра тое, што калі адбудуцца перамены, то гэта будзе вельмі вялікае асобнае пытанне амністыя гэтых капіталаў, якія ёсць. Таму што вот прайшло 30 год, так? Гэтыя 30 год людзі неяк хадзілі ў крамы, карысталіся рознымі сродкамі, там, не ведаю, бытавой хіміі, ездзілі на машынах, ганялі ў адпусках. Гэта ўсё рабіў нейкі бізнес. І гэты бізнес таксама ішоў на здзелку з сумленнем, калі ён там масціў плітку, давал грошы на ОМОН, ці яшчэ што-небудзь. Але кожны чалавек, які жыў у Беларусі, тое ж самае рабіў, толькі праз падаткі. Усе мы былі прыблізна ў адной самай лодцы, адной той самай лодцы, проста ў іх былі білеты першага класа. Яны мелі большыя прывілеі, яны маглі штосьці больш там рабіць. Але гэта былі такія правілы гульні, агульныя для ўсіх. Я з гэтых правіл выйшаў свядома, але і таму менавіта мне 39, у меня нічога няма за душой, разумееш? Я нічога за гэтае жыццё не зарабіў. Яны зарабілі, яны дамагліся нейкага статуса. Можа быць, не заўсёды чэсна, можа з адкатамі, яшчэ з чымсьці. Але мы заўсёды гуляем тымі картамі, якія нам раздалі. У нас іншага грамадства няма, іншых бізнесаў у нас няма. Таму трэба будзе вельмі шчыльна разбірацца, што, хто, як, калі. Зразумела, калі гэта было злачынства, адкрытае злачынства, аджым бізнеса, напрыклад, там, ці пасадка канкурента праз гэтыя розныя сілавыя структуры, ці там, не ведаю, фінансаванне наўпроставае нейкіх кампаній лукашэнкаўскіх, выбарчых, то гэта, ну, ёсць злачынствам. Тут уже трэба штосьці рабіць. А калі гэта чалавек, які там пастаянна плаціў дань райвыканкаму, ну, так у чым ягоны грэх? Яго трэба разглядаць, кожнага трэба будзе разглядаць асобна. У некаторых радыкальных апозіцыянераў ёсць меркаванне, што практычна любы бізнес на тэрыторыі Беларусі зло. І мне падаецца, што тое расследаванне, якое ты згадаў пра Апсета, гэта кладзецца ў гэтую канву. Вось што рабіць бізнесу так, каб не патрапіць пад прыцэл расследавальнікаў, якія бачаць у любым там ахвяраванні спосаб сысці ад санкцый, так, атрымаць нейкія выгоды для самога сябе. Слухай, гэта складанае пытанне, таму што мы зноў утапляем у гэтую маральна-этычную ідэалагему, што ёсць дапушчальным, што ёсць недапушчальным. Беларусь з апошніх 30 гадоў гэта проста реально нейкі круізны карабель захоплены тэрарыстамі, якія прымусілі ўсіх жыць па іх правілах. Зразумела, што можна было адтуль сваліць, шмат хто так і зрабіў. І зараз мае такую добрую маральна-этычную пазіцыю, што я не супрацоўнічаў увогуле ніяк, нават падаткаў не плаціў. Можна сысці ў такую ўнутраную апазіцыю, ўнутраную міграцыю, як гэта зрабіў я, напрыклад, і таксама мець больш-менш нармальнае, ну як нармальнае, больш-менш спакойнае да гэтага стаўлення, што я таксама не замазаны. Але што рабіць усім тым людзям, якія працавалі, зараблялі грошы, стваралі нейкія дадатковыя сэнсы ў гэтаму ўсяму, адчынялі бізнесы. Ну, я не ведаю, што з гэтым рабіць. Атрымліваецца, што ўсё гэтае грамадства трэба проста взяць і закэнселяць. Але ж гэта ненармальна. Ну, неяк же гэта ўсё трэба разруліць. І калі глядзець на розныя іншыя прыклады, там, зноўку такую, ту ж самую вішысцкую Францыю, ту ж самую нацысцкую Нямецчыну, тыя ж самыя іншыя рэжымы, калі змяняўся прэзідэнт, альбо там нейкая праўная кліка, а людзі пры гэтым пражылі 20-30 год. Ну, неяк жа з гэтай сітуацыі все выйшлі. Я думаю, што мы тут будзем не унікальны. Трэба глядзець на досвед іншых краінаў і браць яго на ўзбраенне, глядзець, як яны падыходзілі да пытанняў люстрацыі, як яны падыходзілі да пытанняў адказнасці бізнеса за тое, што яны робяць. Самае галоўнае, што трэба данесці да людзей, якія зараз глядзяць гэты ролик. Моя асабістая пазіцыя: нельга рабіць агульныя высновы. Нельга падыходзіць да ўсіх з адной рамкай і выкрэсліваць усіх адразу. Павінна быць нейкая сістэма, якая будзе ўлічваць сітуацыю, якая будзе ўлічваць тое, што чалавек робіць. Бо я яшчэ раз падкрэсліваю, няма добрых і дрэнных людзей. Ёсць ушынкі ў моманце. І павінна быць нейкая амністыя. Я не ведаю, на якіх умовах яна павінна быць пабудавана. Я глыбока не вывучаў гэты момант, але я асабіста буду прасоўваць ідэю, што кожны, хто хоча будаваць новую Беларусь, хто зрабіў дастаткова для таго, каб пацвердзіць, што ён не проста там перакрасіўся, перабуўся ў палёце, а хоча нешта рабіць, ён павінны мець шанец, прынамсі. Нейкі шанец, нейкі механізм, які дазволіць яму ўключыцца ў гэты працэс. Ні на кім нельга ставіць крыж вось проста адразу. Тут як з Пратасевічам і з іншымі сітуацыямі.
А пасля вось гэтага кейса з апсетам, не ведаю, можа быць, варта ў 2 словах як бы патлумачыць, што гэта за кейсы, што адбылося. То бок ён зрабіў вялікае ахвяраванне ў дабрачынныя фонды, і гэта стала вядома дзякуючы расследавальнікам, якія паставілі яму гэта ў віну як спробу зрабіць нейкую матывацыю, каб яго сваякі атрымалі віды на жыхарства. Так? Пытанне ў чым? Пасля гэтага кейса, як бы ці адмовіліся іншыя бізнесоўцы вам данаціць, разумеючы, што ёсць рызыка, што рана ці позна, нават як бы сілы добра, умоўна, іх апублічаць, выкрыюць, і гэта стане рызыкай і для бізнесу, і для іх саміх, і для іх сем'яў. Слухай, гэта добрае пытанне, таму што бачыш як, данат у Байсол, як літоўскую структуру, як структуру зарэгістраваную ў Літоўскай рэспубліцы, ад юрыдычнай асобы заўсёды бачны. Ну, гэта закон. Як бы ты павінны паказваць, якія юрыдычныя асобы табе данацяць. Я з гэтым згодны. Это абсолютно нармальная практыка, тому што гэта звязана з публічным фінансаваннем, рознымі грашыма, якія могуць быць чыстымі, нечыстымі, ўсё астатняе. І насамрэч ты маеш пэўную рацыю тым, што людзі як мінімум задумваюцца, ці гатовы ён, напрыклад, рабіць данат такім чынам, што ён будзе бачны, а гэта можа прыцягнуць увагу расследавальнікаў. І тут як бы таксама такое троху пытанне ў мяне да расследавальнікаў, што это спроба працаваць з тымі дадзенымі, якія дастаткова лёгка дасяжныя. Пакалупаць, напрыклад, кашелькі Лукашенка можа быць троху складаней, таму што там трэба разведаць усю гэтую ланцужок, влезці ў гэтыя нейкія перапіскі і ўсё астатняе. А тут адразу атрымліваеш всю інфармацыю, і фактычна так, любы бізнес, які працаваў пры Лукашенку, мае той ці іншы праблемны бэкграунд. І можна яго пры жаданні падняць такім чынам і паказаць такім чынам, што гэта будзе праблемай. І я магу сказаць, што гэта можа быць адной з перашкодаў для прыхода бізнеса у Donation на такія структуры, як Байсол. Таму што Байсол не адзіная структура, якая прымае Donation. Можа быць, бізнесы могуць гэтага апасацца. Ну, бізнесы вельмі асцярожныя. Але не было такіх кейсаў, каб пасля гэтага хтосьці сказаў, больш я вам не даначу, такога не было. Можа, новы хтосьці не прыйшоў праз гэта. Можа быць, але гэта заўсёды такія дапушчальныя, скажем так, не факт. У 2010-х у людзей прапаў страх. І дзякуючы гэтаму, магчыма, у тым ліку стаў магчымым 2020 год. Вось калі знікне той страх, які апанаваў грамадства цяпер, калі людзі зноў будуць гатовыя дэманстраваць публічна сваю пазіцыю? Ну, трэба разумець, што з 2010 па 2020 вырасла пакаленне, якое было не бітае. У 2015 годзе Лукашенко, на мой погляд, абсолютно спакойна выйграў тыя выбары, бо не было нейкіх заўважных кандыдатаў, якія маглі б составіць яму канкурэнцыю, не было ніякіх пратэстаў. Ну і будзем шчыры, 2015 год ён быў вельмі складаны ў тым, што пачалася вайна ва ўкраіне. Шмат хто лічыць вайну ад 22-го, але я асабіста лічу ад 14-го, таму што гэта больш слушна, бо ваенныя дзеянні пачаліся менавіта тады. І Лукашенко вельмі добра сыграў на вось гэтай сваёй пазіцыі донара бяспекі ва ўсходняй Еўропе. Ну і, ў прынцыпе, сітуацыя выглядала такім чынам, што нічога не трэба было гасіць і давіць. Бо ў 2006, 2010 все скончылася заўсёды рэпрэсіямі, дастаткова моцнымі, асабліва ў 2010, і выклікала хвалю эміграцыі, як унутранай, калі людзі хаваліся і не маглі казаць тое, што хочуць, і рабіць тое, што хочуць, і знешняй. У 2015 гэтага не адбылося. За гэтыя 10 год вырасла такая генерацыя небітых людзей, калі гэта можна сказаць, і шмат хто проста забыўся пра тое, як бывае ў Беларусі. А хтосьці не ведаў, асабліва з тых людзей, якія былі яшчэ зусім малымі, бо 10 год гэта вялікі тэрмін. І зараз мы трапілі ў зусім іншую сітуацыю, калі ўлада пабачыла, што нават малейшае паслабленне прыводзіць да таго, што людзі хочуць больш свабоды, і, значыцца, трэба заціскаць да ўпора ўвесь час. Ясна, што тут ёсць тэхналагічная праблема ў тым, што гайка можа сарвацца, але ж яны не могуць сабе дазволіць зрабіць такі крок назад альбо нейкі адкат, каб знову зрабіць вось гэтае умоўна бяспечнае поле, у якім беларусы больш-менш прадэмакратычныя, але не палітычныя могуць існаваць. У Беларусі зараз такой прасторы проста няма. Яна загнаная ў падполле. І вось мы маем два фактары. Першае, гэта тое, што грамадства па-ранейшаму мае патрэбу ў нейкіх пераменах, бо гэта проста адтэрмінаваная патрэба. Яна не змянілася. Людзей не ўпэўнілі, што трэба жыць пры дыктатуры. Людзі не паверылі ў то, што дыктатура больш стабільная, больш выгодная і больш адпавядае жаданням. І пытанне, якое ты задала, насамрэч, яно
оно залежыць больш за ўсё ад знешніх фактараў, бо Беларусь можа стаць вольнай толькі калі разруліцца вся сітуацыя ўсходняй Европы. Ну ясна, што яно в Москве все палягае. І адтуль ідзе вся гэтая вось шэйр гэтай дыктатуры. І на сённяшні дзень можна сказаць так, што гэта абавязкова адбудзецца, але тэрміны не залежаць хіба што ад нас. Ад нас залежыць толькі тое, каб падтрымліваць гэтае жаданне людзей, гэтую прагу да пераменаў і працаваць у гэтым кірунку. Калі зірнуць на падзеі апошніх 5 гадоў, вось з вышыні сённяшняга моманту, што мы, як грамадства, рабілі не так? Я думаю, што у пытаннях гістарычнага працэсу, у якім мы, безумоўна, знаходзімся, увогуле дастаткова складана ставіць так ці не так. Бо не бывае так, што можна было бы перайграць неяк гісторыю альбо памяняць штосьці ў нашым мінулым ці асабістым, ці ў грамадскім. І я думаю, што ўсе тыя крокі, якія былі зробленыя, гэта крокі сталення фактычна ўжо палітычнай нацыі. У 19 стагоддзі мы не паспелі дафармавацца, пакуль фармаваліся еўрапейскія палітычныя нацыі. Зараз мы гэта ўсё наганяем экспрэс-тэмпамі. І увесь гэты працэс, насамрэч, праходзілі шмат якія нацыі. Я табе проста прывяду прыклад. Каталонія, якая дагэтуль не мае незалежнасці, адным са сваіх галоўных днёў святкавання ў сваёй грамадскай прасторы лічыць адзін з днёў падзення Барселоны, калі яна была захопленая ворагам. Фактычна дзень паразы. І гэта не замінае людзям яднацца вакол нейкага канструкта, вакол нейкай нацыянальнай ідэі, якая для ўсіх важная. І таму, як бы вось казаць пра тое, што мы штосьці не так зрабілі, ну окей. Пайшлі б мы, напрыклад, з нейкай сілай у 20-м годзе на гэтыя шыхты ментоў. Што б адбылося далей? Хутчэй за ўсё, тыя рэзервы, якія былі падрыхтаваны Пуцінам, яны б вайшлі ў Беларусь. Окей. Усё роўна Лукашенко б застаўся пры ўладзе, просто было б гэта значна большымі сіламі, значна большай крывёй. Магчыма, мы зараз бы ўспрымаліся троху па-іншаму ў Еўропе, як не проста былыя галоўныя коцікі Еўропы, а як тыя, хто першыя паспрабавалі супрацьстаяць велізарнай ваеннай машыне Лукашенка і Пуціна супольнай. Не так, як зараз, як украінцы зараз, але просто на гэтым месцы былі б беларусы. Можа быць, гэта б успрымалася як 68-й год у чэшскай рэспубліцы ў Чэхаславакіі тагачаснай. Я не ведаю. Самае галоўнае, што трэба разумець, што ўсё, што зараз адбываецца, гэта проста крокі да свабоды і да сапраўднай незалежнасці. Бо ты не можаш заставіць дзіцёнка адразу толькі нарадзіўшыгася бегаць крос, альбо там, не ведаю, падцягвацца, выхад на две рабіць, штосьці такое. Чалавек тое ж самае і грамадства. Як і чалавек, яно павінна развівацца. І тое, што ў нас ёсць унутры гэтая патрэба, гэта самае галоўнае. А мышцы мы наросцем. Проста трэба ўвесь час трэніравацца. І вось якраз 20-й год гэта была такая проба мышцаў, як аказалася. Шмат для каго падавалася, што можна хутка зваліць гэтую ўладу, але я чалавек, які 24 гады ўвогуле ва ўсёй гэтай движухе, у мяне было прадчуванне, што будзе тое, што будзе, але гэта не прычына не займацца гэтым усім, таму што гэта працэс. І ў гэтым працэсе мы павінны ўдзельнічаць. Я упэўнены ў тым, што Кастусь Каліновскі, калі падымаў паўстанне, таксама думаў пра тое, што сілы няроўныя. Але мы павінны гэта рабіць, таму што крок за крокам, дзесяцігоддзе за дзесяцігоддзем, і нават уже стагоддзе за стагоддзем, але мы ўсё роўна набліжаемся да сваёй мэты. Гэта гістарычны працэс, іншага шляху няма. Ты супраць ідэі перамоў з лукашэнкаўцамі. Патлумач чаму? Слухай, у мяне да гэтага пытанне такое. Перамовы вядуцца, калі ў цябе ёсць чым ісці на перамовы. На дадзены момант адзінае, з чым мы можам ісці на перамовы, гэта з падпісанай паперай, дзе будзе там Ціхановская, Латушка, Стрыжак, усе астатнія, пра капітуляцыю. Адзінае, што мы зараз можам прапанаваць рэальна з таго, што мы ўласна маем. Калі кажаш, што там давайце перамаўляцца пра тое, што мы вось там троху адпусцім санкцыі. Окей, ребята, а вы іх ввадзілі? Проста я не заўважыў, калі гэта было. Ввадзілі санкцыі еўрапейцы, амерыканцы праз две абсалютна ясныя прычыны. Першая – гэта гібрыдны крызіс міграцыйны, калі Лукашенка гэтых людзей безабаронных выкарыстоўвае як таран, каб прабіваць мяжу. І другі – гэта пірацтва паветранае, якое было зроблена з Ryanair'ам. Давайте будем шчырымі. Нашыя ўнутраныя праблемы – гэта пытанне не першага ўзроўню для еўрапейцаў і амерыканцаў. Яны ў першую чаргу думаюць пра сваю бяспеку. І таму, калі ты выходзіш на нейкія перамовы, у тебя няма ніякіх козыраў, ну пра што ты будзеш там перамаўляцца? Я гатовы ісці на перамовы, але роўна ў той момант, калі яны будуць магчымыя. Я гатовы садзіцца за стол з любым з гэтых вось фігурантаў, якія там зараз у Мінску, і размаўляць пра тое, якім чынам выходзіць з гэтай ўсёй сітуацыі. Але яны самі не хочуць з яе выходзіць, а нам няма чаго ім прапанаваць. Мы можем толькі прасіць альбо пачыніцца.
А якая можа быць правільная стратэгія ТМСіл у гэтай сітуацыі? Я думаю, што правільная стратэгія гэта глядзець па тых абставінах, якія адбываюцца, і выкарыстоўваць кожны маламальскі спосаб уздзейнічаць на сітуацыю. Зноўку такі, я не беру вялікія стратэгічныя змены, таму што мы зараз фактычна ў стане такога нейкага паўпадпольнага, паўпартызанскага штаба, які штосьці можа, а чагосьці не можа. Трэба абсалютна здрава ацэньваць свае ўласныя магчымасці, ўласныя шансы на перамогу, на поспех, на ўсё астатняе. Як прыклад, 21 год, калі Лукашенко чамусьці адмовіўся выплочваць ветэранам грошы. Это было перад 9 мая. Ну, не ведаю, штосьці ў іх там паламалася. І пра гэта было заявлена публічна нейкімі там вуснамі трэцясортнага чыноўніка. І мы адразу скарысталіся гэтай магчымасцю. Мы абвесцілі збор, сабралі нейкія там 16 000 евро, сабралі там нейкія пару сотен заявак, але паламалі усю логіку сістэмы. Бо Лука тады вымушаны быў выйсці, апраўдвацца і зрабіць самы вялікі донат на Buy Sol Buy Help. Там што, 25 мільёнаў, ці колькі яны выплацілі гэтым ветэранам. Я лічу, што гэта донат менавіта ў нашу сістэму. І вось такія вось штукі трэба выкарыстоўваць. Трэба больш нейкага крэатыву, але мы бачым таксама, што за ўжо 5-й год усёй гэтай гісторыі, усёй гэтай движухі шмат тых людзей, якія маглі б нешта генераваць, яны паціху сыходзяць. Яны сыходзяць у бізнес, сыходзяць там, не ведаю, сваю ўнутраную міграцыю, яшчэ штосьці. І таму я думаю, што ў нас такі троху пазіцыйны тупік. Вось як ва ўкраіне на вайне там ні адзін з бакоў не могуць сунуцца ў свой карысць, так і ў нас таксама. Лукашысты не перамаглі, але і не прайгралі. І мы таксама не перамаглі, але і не прайгралі. Таму што іх мэта нас цалкам знішчыць, але мы ёсць, мы жывем, яны ўвесь час спрабуюць нас ушчапіць нейкімі гэтымі сваімі крымінальнымі справамі. І гэта прыклад таго, што тая стратегія, якая ёсць, окей, яна можа быць не лепшая. Час пакажа, якая была б лепшая. Але тая, што ёсць, яна абсалютна працаздольная і абсалютна магчымая да выканання. І кожны робіць тое, што можа, у тым месцы, дзе ён знаходзіцца, з тымі рэсурсамі, якія зараз ён мае. А ты не думаеш, што з улікам палярызацыі грамадства, якая ёсць цяпер, немагчыма дамагчыся нейкага грамадскага прымірэння без умоўнага круглага стала? Я думаю, што любыя гістарычныя паралелі, яны ад пачатку хібныя, таму што копіпаст не працуе. Абсалютна я лаўлю тваю думку наконт польскіх падзеяў, наконт салідарнасці, круглага стала, які адбыўся і скончыў эпоху камуністычную ў Польшы. Але давай глядзець так. Вось Польша. Больш за 40 мільёнаў чалавек. Адзін з самых моцных рухаў супраціву камуністычнай сістэме. Мільённы прафсаюз. Всё гэта разгромленае, уведзены военный стан, грамадства пагрузілася ў гібернацыю, просто спіць. І што мы бачым? Усё скончылася толькі тады, калі палякі ў першую чаргу ва ўладзе, ну не толькі ва ўладзе, увогуле ўсе палякі зразумелі, што далей гэта цягнуцца не можа і што знікае самы галоўны знешні фактар. Прыход да ўлады Гарбачова вельмі моцна разрадзіў гэтую ўсю сітуацыю. І менавіта дзякуючы таму, што Масква на нейкі час саслабла, адразу ж пачынаюцца нейкія працэсы, якія прыводзяць да аб'яднання Нямецчыны і да змены ўлады ў Польшы. І тут будзе тое ж самае абсалютна. Мы маем абсалютна ту ж самую сістэму. Рэнесанс гэтай савецкай імперіі, а насамрэч рэнесанс расійскай імперіі, якая распадаецца ўжо больш за 100 год. І як толькі будзе паслабленне ў Маскве, я вельмі спадзяюся, што гэта будзе ў той тэрмін, пакуль яшчэ будзе у беларусаў інстытуцыйная памяць пра 20-й год і пра тое жаданне пераменаў, якое было. Бо можа адбыцца прыкрая сітуацыя, калі, напрыклад, гэта зойме напрыклад, 30, 40, 50 год. І вырасце новая генерацыя, якая не будзе мець гэтага досведу, і ўсё прыйдзецца рабіць зноўку, абсалютна з нуля. Таму вось такое спадзяванне і такая праца наша павінна быць накіравана на тое, каб гэтыя перамены адбыліся як мага хутчэй. Ясна, што мы ў Крэмлі нічога самі не можам фіксаць. Але мы памятаем, што забіла ў свой час савецкую імперыю. Гэта доўгая кровапралітная вайна в Афганістане, плюс тэхналагічныя катастрофы, якія адбываліся адна за адной. І цалкам стомленасць сістэмы. І людзі ад сістэмы стаміліся, і сістэма сама не магла сябе ўжо прадукаваць. Ці гэта ёсць зараз у Расіі? Добрае пытанне. Я не спецыяліст па ўнутрырасійскіх раскладах, але дакладна ведаю, што ўсё будзе залежаць вось ад гэтага моманту. Таму калі мы адказваем на пытанне на тое, ці магчымы такі круглы стол, чаму не? Магчыма і магчымы. Паглядзім, які будзе ў нас наш уласны фармат выхада з гэтага крызісу, але той, што ён павінны быць, для мяне гэта абсалютна бясспрэчна. Ты зараз агітуеш усіх выязджаць, а ці не думаеш ты, што гэта памылка, што гэта можа быць правільна тактычны крок,
але стратэгічна няправільны, таму што выйдуць усе, перамен не будзе, так? Альбо людзі выязджаюць, а выязджаюць у нікуды, без ведання мовы, без магчымасці працаўладкавацца на нармальную працу, а як бы жыць у Еўропе гэта не танна, мякка кажучы. В гэтай сітуацыі я выступаю як доктар. Я папярэджваю пра небяспеку і пра рызыкі, якія чалавек мае, калі ён займаецца тым, чым ён займаецца, у той сітуацыі, якой ён знаходзіцца. І дзелюся тымі практыкамі, якія мы маем. Я не кажу, што мы павінныя ўсе проста зняцца і з'ехаць і пакінуць там ментоў і вартаўнікоў турмаў разам з Лукашенко і ўсё. Зразумела, што гэтага не адбудзецца, што большасць тых людзей, якія пратэставалі ў 2020 годзе, па-ранейшаму ў Беларусі. Я проста заклікаю тых людзей, якія знаходзяцца ў групе рызыкі, быць адказнымі ў гэтай сітуацыі за свой уласны лёс і жыццё. І не пазбегаць і не жыць в ілюзіях, што нібыта яны там могуць дзесьці прапетляць, дзесьці штосьці іх там можа ўратаваць. Вельмі высокая рызыка быць затрыманым, быць арыштаваным, калі ў цябе. Ну і далей ідуць фактары. Я звычайна іх усіх сваіх гэтых каментарах інтэрв'ю пералічваю. І трэба проста ўвесь час глядзець, як гэтыя фактары спалучаюцца з тым, што вакол цябе адбываецца. Калі там взялі твайго блізкага знаёмага, з якім у цябе была перапіска, чат на 3, мы бачым, што было, калі лекараў закрылі там на не поймі колькі гадоў. Хаця яны просто між собку камунікавалі. І такіх выпадкаў вельмі шмат, вельмі розных такіх практык, якія робіць улада для таго, каб пагасіць нашу хвалю салідарнасці і прагу да свабоды. І я просто заклікаю людзей глядзець уважліва за сабой і разумець, якія наступствы тыя ці іншыя рашэнні яны прымаюць. Я абсалютна згодны з тым, што Беларусь, яна ўнутры Беларусі ў першую чаргу. Дыяспара гэта вельмі важна, гэта вельмі моцна, гэта будзе крыніцай ідэяў, грошай, бізнеса, усяго чаго заўгодна, якія прыйдуць у Беларусь. Але самае галоўнае ўсё роўна адбываецца там. Нават калі нам падаецца, што нічога не адбываецца. А ці не памыляўся ты наконт магчымасцяў дыяспары, што яна будзе ў пэўным сэнсе такой фінансавай падушкай? Дыяспара наша таксама такая, якая яна ёсць, іншай не будзе. І тыя магчымасці, якія ў дыяспары ёсць, яны зараз, канешне ж, абмежаваныя. Але я просто магу вам нагадаць, што мы не першая краіна, у якой ёсць нейкая дыяспара, якая так ці інакш фармуецца, якая так ці інакш уплывае на то, што адбываецца ўнутры краіны. Як прыклад, украінская дыяспара, якая да 2014 года проста існавала. Яна нейкая там была. Было зразумела, што шмат украінцаў па ўсім свеце, але гэта не была такая моцная і вельмі структураваная і уплывовая гісторыя, як яна зараз, напрыклад, ёсць. Зразумела, што там ёсць іншая сітуацыя. Украіна пры умовах вайны ўсё-такі гэта дзяржава. І гэта структура дзяржаўная, якая працуе са сваімі людзьмі, добра, дрэнна ці не, але ў іх ёсць свая тэрыторыя, ёсць свой урад, ёсць свой бюджэт і ўсё астатняе. У нас гэтага пакуль што няма. Таму я да гэтага ставлюся дастаткова спакойна. Добра, што ёсць тое, што ёсць. І гэта трэба цэніць, і гэта трэба развіваць і падтрымліваць. Так што тая фінансавая падтрымка, якая зараз ёсць ад дыяспары, гэта тое, што мы маем. Байсол адзін, толькі Байсол. Я не лічу ўсіх астатніх арганізацый. 1 200 000 ў год збірае, дзякуючы дыяспарам першую чаргу. Бо знутры Беларусі мы даната не атрымліваем. Гэта ўсё грошы беларусаў за межы. Што рабіць цяпер, калі 1000 ў турмах, а мільёны баяцца? То бок гэта выглядае такой замарозкай беларускага балота на гады. Працаваць далей. У нас няма іншага выйсця. Калі ў цябе ёсць інструмент, які працуе, калі ў цябе ёсць разуменне, як працуе гэты інструмент, проста рабі сваю працу, сваю справу. Калі мы кажам, напрыклад, пра выжыванне ва ўмовах вельмі жорсткага, таксічнага і уплывовага ўздзеяння на нас з боку ўладаў, то я заўсёды прыгадваю Віктара Франкла і ягоную практыку выжывання ў канцлагерах. Што паміралі тыя, хто вельмі спадзяваўся на тое, што ўсё памяняецца, паміралі тыя, хто не спадзяваўся, што ўсё памяняецца, а выжывалі ў выніку тыя, хто захоўвалі сваю вось гэтую руціну, штодзённую нейкую справу, якая важная, якая зразумелая, якую можна рабіць. І ва ўмовах сённяшніх гэта кожны можна штосьці рабіць, хтосьці робіць культуру, хтосьці робіць данат, хтосьці там, не ведаю, проста размаўляе са сваякамі палітвязняў прыватна. У той жа Беларусі, напрыклад, ёсць вельмі шмат розных формаў салідарнасці, пра якія мы нават не чуем, і людзі не кажуць пра іх, таму што гэта рызыкоўна. Сама грамадская актыўнасць перайшла ў такі іншы фармат. Раней трэба было казаць, што вось мы зрабілі такое, паглядзіце, і гэта было ўплывам, гэта было імпактам на грамадства. Цяпер жа наадварот, людзі стараюцца штосьці зрабіць, каб ніхто не даведаўся, акрамя тых, каму насамрэч гэта важна. І вось гэтымі маленькімі групкамі якраз і фарміруецца гэтае поле, якое ўсё роўна неяк там жыве у тых умовах чарнобыльскай станцыі ўнутры саркафага.
Можаш згадаць самы незвычайны, самы натхняльны прыклад беларускай салідарнасці? Да яны паўсюль, яны штодня адбываюцца. З самых апошніх гісторый гэта гісторыя Сергея Мельянца, які там шматдзетны бацька і сям'я ў яго шматдзетная, разам з жонкай выехаў за мяжу і адразу пабачыў, як шмат людзей просто прыйшлі, хтосьці наўпростава, хтосьці праз данат. Мы сабралі 15 тысяч на іх. Плюс яшчэ там нейкую мэблю, нейкія кватэры там пачалі шукаць людзі. Ну, реально просто все мабілізаваліся. І яна просто неспынная, гэта гісторыя. Я кожны раз думаю, ну вось будзе ж дзень, калі там я зраблю нейкі заклік, альбо там просто чалавек выйдзе і папросіць нейкай дапамогі, і ніхто не адклікнецца. Ніфіга, вось уже 4 гады гэта все працуе, і працуе, мне падаецца, яшчэ лепш. Таму што шмат людзей, якія ў 2020 годзе атрымалі дапамогу і выехалі, яны зараз уже сталі на ногі. І шмат у каго з іх ёсць разуменне, што гэта не то, што ты пазыку павінны аддаць, а гэта тое, што ты ўжо разумееш, як гэта ўсё працуе, што калі ты быў у бедзе, ты дапамог, а калі ты зараз можаш дапамагчы таму, хто ў бедзе, то ты дапаможаш. Таму я тут стрыманы аптыміст у гэтых всех гісторыях, я не бачу канца беларускай салідарнасці. Дзякуй табе за размову. Дзякуй.